176-й дзень пратэсту. Беларусы працягваюць лакальныя акцыі ў сваіх дварах і раёнах, назіраць за падзеямі. Сёння таксама узгадваць галоўнае за тыдзень. Разам з вами бліжэйшыя 2 гадзіны будзем мы, Валер Руселік. Таксама Юлія Лабанова. Спадарства, таксама можете далучацца до нашага эфіру ў зручны для вас спосаб. Вітаем, спадарства. Ну і прыгадаем, што сёння ўжо паспелі выйсці жыхары мікрараёну Курасоўшчына ў Менску. Праспявалі 3 чарапахі ў сталічнай Серабрянцы. Раніцай таксама людзі выйшлі на гаўбцыды, разам вывесілі бел-чырвона-белыя сцягі, пракрычалі «Жыве Беларусь». Дарэчы, такая форма пратэста з'явілася некалькі тыдняў таму, і яна даволі бяспечная, калі параўноўваць маршамі па мікрараёнах, дзе можна напаткаць сілавікоў. Ну што ж, будзем глядзець, сачыць разам, размаўляць з нашымі гасцьмі. Спадарства, і мы пачынаем. Спадарства, а з намі на сувязі Марыя Арцыбашева, наша журналістка, якая назірае за падзеямі ў Менску. Дарэчы, Маша, ці ты бачыла сітуацыю ў мікрараёне Курасоўшчына на вуліцы Асаналіева? Наколькі ведаю, было нават затрыманне сёння. Так, добрый день, паважаная студыя і гледачы. Насамрэч так апынулася, што людзі сабраліся на Асаналіева у адным з двароў, адным каля дому. Сабраліся і не паспелі людзі сабрацца, як ужо пад'ехалі бусы і пачалі ганяць людзей. І нават 2 чалавекі, як вядома на дадзены момант, 2 чалавекі дакладна затрыманыя, дзяўчаты, і то бок людзі нават не паспелі прайсціся маршам, нікуды нічога, невядома, якім чынам гэта ўсё прайшла гэта інфармацыя, чаму прыехалі, таму што гэта ўсё абмяркоўвалася ў закрытых чатах, бо зараз небяспечна ў адкрытых гэта ўсё пісаць, і ў адкрытых гэта высылаецца значна пазней і ўжо амаль за 5 хвілінаў да самой падзеі. Але прыехалі бусы, так, і да гэтай пары яшчэ ходзяць ціхары, ходзяць АМАП па раёне, шукае, я не ведаю, што яны шукаюць ужо праз 2 гадзіны пасля гэтай падзеі, але ўсё ж такі яны ходзяць, спыняюць людзей, правяраюць рэчы, спраўджваюць некую там сваю інфармацыю. Людзі назіраюць з вокнаў гэтыя ўсе карціны. Ну вось неяк так атрымалася, што гэтым разам чамусьці нават дазорныя не паспелі нічога паведаміць, і людзі не змаглі ўратавацца, і гэты марш не адбыўся, бо па планах было натуральна, як заўсёды, гэта аб'яднацца ў сваю калону і пасля ўжо далучыцца да калоны з Курасоўшчыны, прайсціся маршам, каб прайсціся маршам разам. Ну, на гэты раз, на жаль, так, вось тое, што мы маем, але да гэтай пары людзі абмяркоўваюць, ці варта сабрацца яшчэ раз, ці, можа быць, ўсё ж такі сёння быць цішэй і сабрацца, можа быць, лепш сярод тыдня, калі гэта будзе больш бяспечна для людзей, якія ідуць у гэтым маршы. Калі казаць пра Курасоўшчыну, гэты мікрараён, ён адзначаецца грамадскай актыўнасцю, як там выглядае ситуация у супольнасці? Ну, конечно, люди не спыняются, люди збираются и по несколько разов на день, не то что на тыдзень.
на дзень прыязджаюць, просто вось ганяюць людзей. Людзі пасля абмяркоўваюць гэта там у чатах і збіраюцца яшчэ, таму што людзі не хочуць спыняцца, людзі хочуць выходзіць, і яны кажуць пра тое, што хіба для таго, па-першае, для таго, каб даказаць, што пратэст ён не змусіць, што ён ўсё яшчэ ёсць, што людзі не згодныя, для гэтага трэба выходзіць, і натуральна людзі збіраюцца яшчэ і яшчэ і яшчэ. Гэта як ад самай раніцы адбываюцца маршы, там і а 6, і 7 нават. І позна ўвечары, там пасля там нават 11 вечара таксама людзі збіраюцца і праходзяць маршамі. Маша, скажи, калі ласка, вось гледзячы на рэпрэсіі, якія не спыняюцца, таксама вось на гэтае паляванне на адмінаў дваравых чатаў, магчыма, нейкія падзеі ў Беларусі таксама апошнія, да прыкладу, вось гэта анонс прызнання бела-чырвона-белага сцягу экстрэмісцкім, ці ўсё гэта ўплывае на тэматыку вось гэтых акцыяў, якія адбываюцца, таксама іх фармат, альбо гэта штосьці все-таки аўтаномная такая з'ява сёння, пратэсты лакальныя? Не, гэта, канешне, ўплывае ў любым разе, і гэта псіхалагічна вельмі так моцна цісне на людзей. Людзі ўжо, як я бачу, так, нехта пачаў сапраўды баяцца, таму што цяпер, як вядома, да, зараз пайшлі гэтыя справы ўжо па крымінальныя, так, дзе там людзям даюць рэальныя тэрміны за тое, што па перакрытай дарозе чалавек прайшоў у маршы. Натуральна гэта ўплывае. Псіхалагічна гэта вельмі моцна ўплывае. Але ёсць тыя, якія перабаяліся, як гэта ўжо называюць у чатах, так, якія ўсё роўна прыйшлі да той думкі, што варта, трэба выходзіць, і тады чаму я адседзю там гэтыя сотні, напрыклад, да, пасля затрымання. Ёсць тыя, якія кажуць наадварот, што вось я быў на сотнях, я быў самы жорсткі гэтыя дні, там і ў жніўні, і я не разумею, чаму гэта цяпер у мяне, чаму я тады адседзю, калі нічога не памянялася. Вельмі я не могу сказаць, што людзі альбо ўсе спалохаліся, альбо ніхто не баіцца. Гэта все настолькі по-рознаму, і у кожнага чалавека перажываецца па-свойму. Але нават учора, калі мы размаўлялі з Волей Такашук, якая распавядала пра тое, што вось нават у камеры дзяўчаты казалі пра тое, што не страшна і трэба нешта рабіць. Гэта варта таго, каб прыслухацца хіба. Але людзі ў разгубленасці, і ўсе чакаюць лютага, ўсе чакаюць сходу, ўсе чакаюць выхада, ўсе чакаюць цяпла, і зараз вядуцца гаворкі пра тое, каб якім чынам мяняць фармат, каб гэта было ўсё-таки больш бяспечна, але даказальна для ўсіх і вакол, што пратэст ён ёсць, і людзі не згодныя, людзі змяніліся. І я не ведаю, я сама ў разгубленасці назіраючы гэта ўсё, таму што, цяпер нельга заўважыць там у вокнах нейкія надпісы ці там хаця б колеры зразумелыя ўсім, так што вось людзі ў пратэсце. Але гэта таксама все натуральна, таму што атрымаць штраф за тое, што у цябе на вокнах, напрыклад, літарамі напісана там БЧБ, так, ці там смятана, борщ, смятана, і гэтага ўжо дастаткова для таго, каб людзям прыпісаць нейкі пратакол, і гэта ўсё там зазначыць нейкім пікетам. Усё па-рознаму, але пратэст ён ёсць, і люди не могуць уже змяніцца назад. Люди ўжо зразумелі, што яны не могуць жыць па-іншаму. Маша, гэта все будзе працягвацца. Маша, ты назірала за пратэстамі вось цягам гэта паўгода, ужо больш як паўгода. Скажы, ці змяніліся за гэты час паводзіны сілавікоў, таксама ціхароў? Магчыма, там ёсць нейкія змены, якія ты заўважыла? Так, змяніліся. Гэта стала больш
жорстка, па-першае, па-другое, гэта стала ўжо нетлумачальна. Калі раней можна было заўважыць некую логіку ў дзеяннях сілавікоў, то цяпер гэтай логікі абсалютна не існуе. Яны, іх выклікалі, яны пад'ехалі, і яны ўжо хапаюць усіх. Неважно, ці там ёсць сімволіка на людзях, ці няма сімволікі. Ці просто людзі сабраліся каля пад'езду просто папаліць, абмеркаваць нешта, паразмаўляць. Ці людзі сабраліся там гарбаты папіць. Гэта ўжо гэта ўсё нават, на гэта ніхто не зважае нейкай увагі, просто нас выклікалі, мы затрымліваем. Усе, хто там, неважно. Маша, ці можна тады гаварыць пра тое, што па сутнасці зараз аформіўся вось гэты раскол, калі не ў грамадстве, то паміж грамадствам і прадстаўнікамі цяперашніх уладаў такі канчатковы, бо калі раней былі нейкія спробы перыядычна загаварыць пра дыялог, пра тое, што ўсё-такі мы адна краіна, пра тое, што давайце неяк дамаўляцца, ці зараз ёсць яшчэ засталіся гэткія настроі сярод тых людзей, з якімі ты кантактуеш, пра тое, што яшчэ можна з уладамі, сілавікамі пра штосьці дамовіцца і будаваць нейкую супольную дзяржаву? Не, тое, што я бачу, і нават і на судах з людзьмі размаўляю, так, і на выхадах гэтых, на маршах, усе кажуць толькі пра тое, што ўжо не мае сэнсу спрабаваць дамовіцца пра нешта там з сілавікамі, калі так жорстка з таго боку на людзей ціснуць, калі проста ні за што людзей затрымліваюць каля іхняга дому і даюць рэальныя сотні, даюць рэальна нейкія штрафы, просто за тое, што чалавек, напрыклад, ішоў дадому, то пра якую дамову можна весці гаворку. І людзі кажуць пра тое, што сапраўды усе, хто хацеў, усе, хто мог, яны ўжо сышлі з гэтых структураў. Альбо спрабуюць нейкім чынам, слухайце, у мяне, я рэальна ведаю там выпадак, калі чалавек настолькі не хацеў ехаць на разгоны, што прасіў жонку сваю зламаць яму пальцы на руцэ, каб проста не патрапіць на гэтыя разгоны. Магчыма, гэта ўнутры там нешта яшчэ існуе, так, ёсць там, можа быць, нейкія людзі, якія, на жаль, настолькі ўжо проста заціснуты гэтай сістэмай, што яны не могуць сабе дазволіць сысці з гэтых структураў. І, магчыма, канешне, яны нешта робяць у гэты момант з свайго боку, тое, што яны могуць рабіць. Але тое, што мы бачым цяпер, тыя сілавікі, якія прыязджаюць на гэты разгон, з імі не варта спрабаваць дамаўляцца, таму што там, вось гэтае задавальненне ў вачах, якое я сама уласна так на свае вочы бачыла пры затрыманнях, пра што можна дамаўляцца з гэтымі людзьмі. Такое рытарычнае абсалютна пытанне. Маша, дзякуй табе за размову. Маша Арцыбашева, наша калега, была сёння з, па сутнасці, акупаванага Менску на тэлефоннай сувязі. Так, Маша распавяла нам пра затрыманне на вуліцы Асаналіева. Прынамсі, 2 чалавека забралі прадстаўнікі сілавых структураў. І таксама вядома, што прадстаўнікі ГУБАЗіку напярэдадні затрымалі адміністратара тэлеграм-канала Фрунзенскага раёну Менску і таксама Менскага раёну Тарасава. У кватэры мужчына адбыўся ператрус, яго сканфіскавалі тэхніку. А пазней яго самога прымусілі на камеру прызнацца ў тым, што ён нібыта раскайваецца. Такім чынам бачым, што арганізатараў гэтых шэсцяў ўсё ж такі нейкім чынам вылічаюць, нейкім чынам затрымліваюць, ціснуць на іх. Ты ведаеш, у мяне няма іншых асацыяцыяў, чым з дзеяннямі акупантаў на захопленай тэрыторыі. Сапраўды, усе гэтыя дадробязі ў іх дзеянні, нават тое, што ставяць яны на тле чырвона-зялёнага сцяга і змушаюць там пагрозамі, катаваннямі людзей выбачацца і так далей. Такая дзейнасць дзеля дэмаралізацыі праціўніка альбо ворага. Не паварочваецца язык нават неяк параўнаць іх інакш, як з акупантамі. Дзеянні сілавікоў, дзеянні лукашыстаў. І на тле гэтага ўсяго, канешне, як такая, ведаеш, як насмешка гучыць тое, што Лукашенка абвесціў гэты год годам народнага адзінства,
пытанне, што ён, каго ён лічыць народам. Ну, калі ён не лічыць нас з вами, спадарства, народам, не лічыць народам тых грамадзянаў, якіх всяляк абзывае, супраць якіх ваюе, то ну, давайте тады будзем сумленны, давайте Лукашенко со сваімі амапаўцамі самі сабе на хлеб зарабляйце, самі ідзіце на заводы, самі апрацоўвайце зямлю, самыя вучыце вашых дзяцей, колькі мы бачым прыкладаў, калі там ужо яны у баявой экіпіроўцы ходзяць у школы, і там дзецям паказваюць, як трэба разганяць мітынгоўцаў. Ну, давайте варыцеся тады ў сваім, там, нават не саку, сваёй жоўці, вось этой ненавісніцкай, антычалавечай такой. Ну і паглядзім, які вы тады народ. І не мешайцеся да нас, да народу беларускага. Ну, а ўласна, што думаюць самыя грамадзяне пра тыя захады ўладаў, пра закручванне гаек, ці варта стрымліваць пратэсты, ці атрымаецца гэта ўладаў, ці варта выходзіць надалей? Мы пацікавіліся у жыхароў Менску, іх адказы вашай увазе. Протесты не сдуются, 100%. Закручивание гаек не сработает, а наоборот даже больше разозлит людей. Да, потому что люди не чувствуют угрозы, но когда их будут наказывать, люди от этого будут еще больше злиться. Следовательно, еще больше выходить. Поначалу думала, что это повлияет на что-то, скажем так, до инаугурации. А уже после инаугурации, когда Россия все это приняла, то поддержала действующую власть, то я уже считаю, что смысла в этом нет. Если не будет протестов, и мы не будем напоминать о себе, все это будет глохнуть. Ну как они могут задушить это мнение? Ну как? Ну как? Уже у людей светятся глаза по-другому. Все в наших руках. И поэтому мы не должны успокаиваться. Слезы наворачиваются. Вот от вранья, из-за чего, в общем-то, все и случилось, да, уже просто нет сил. Это все продолжается. Вот. Так хочется, чтобы один человек понял, что он самый большой провокатор, вот, и чтобы он услышал народ, перестал говорить неправду, прислушался, и чтобы все кончилось мирно. Думаю, что задушить не удастся, без вопросов. Стало намного сложней. Тяжело стало, хочется выйти лишний раз походить. Проблематично очень стало. У людей, конечно, немножко больше появилось страха, но я уверена, что протесты не угаснут. И со временем, особенно весной, они должны воскреснуть заново. Без агрессии, потому что если начнется агрессия, это все задавится очень быстро. Начнутся убийства и так далее, как они и есть сейчас, в принципе. А так, как я и говорю, свет, добро победит. Я уверен, что власть, действующая, опять что-нибудь сделает такое, после чего народ хлынет на улицу. Но в любом случае, я думаю, что протест уже победил. Потому что любой здравомыслящий белорус свое мировоззрение поменял. Я думаю, что не удастся, бо, видите, уже внутри это все у людей сидит так, что его не вытравишь ничем, и ничем нас не спужаешь, вот что главное. У вёсцы Бобр Кропскага району камунальнікі знялі бел-чырвона-белы сцяг з дому Алеся Пушкіна, вядомага мастака. Дарэчы, сцяг на ягоным доме правісеў 24 гады, і вось цяпер Генпракуратура абвесціла барацьбу. Заявила, што яна гатовая прызнаць бел-чырвона-белы сцяг экстрэмісцкім, бо была такая просьба ажно ад 100 грамадзянаў Беларусі. Насамрэч, калі ідуць тысячы і тысячы заяваў ад грамадзянаў пра тое, што трэба спыніць гвалт, альбо трэба расследаваць злачынствы, учыненыя тымі ж самымі сілавікамі, а ніякай рэакцыі на гэта няма. Нават выпадкі, да прыкладу, забойства Рамана Бандарэнкі, гэта ніяк не ўплывае на тое, каб Генпракуратура неяк адрэагавала, завяла хоць нейкую крымінальную справу па факце смерці, хаця б, нават калі не па факце забойства. Все, што павінна рабіць паводле закону, але дзейнічае паводле законаў акупацыі, а не свабоднай дзяржавы. Вось, дарэчы, наконт таго, што забараніць бела-чырвона-белы сцяг, гаворка ж нават не толькі пра сам сцяг, а нагул пра спалучэнне бела-чырвона-белых колераў. У Гомлі у часе ператрусу міліцыя забрала кавалак пенапласту з чырвонай паласой спадарства. Тым часам у нас ужо зараз на відэасувязі знаходзіцца
кіраўнік народнага антыкрызіснага кіравання, таксама чалец прэзідыуму координацыйнай рады, гэта Павел Латуш. Гаспадар Павел, вітаем вас. Добрый день. Гаспадар Павел, ну вось уласна мы тут заговорили ў нашым эфіры пра вось гэтыя злачынствы, якія чыняць людзі, якіх цяжка нават назваць інакш як акупантамі. І вось ну такое супадзенне якраз наконт вашых перамоваў з кіраўніцтвам Нямецчыны адносна таго, каб распачаць, стварыць механізм пераследу, крымінальнага пераследу вінаватых у злачынствах супраць грамадзянаў Беларусі. Ці можна падрабязней пра гэта, таму што напярэдадні дастаткова сціслая інфармацыя прайшла толькі. Так, сапраўды, падчас сустрэчы, якая мела месца ў пятніцу з дзяржаўным сакратаром Міністэрства замежных спраў Германії, гаспадаром Бергером, ён ініцыятыўна паінфармаваў аб тым, што нямецкі бок разглядае магчымасць стварэння міжнароднага механізму крымінальнага пераследу за злачынствы, якія былі здзейснены ў адносінах мірных беларусаў з боку сілавікоў. Так што гэта вельмі важная інфармацыя. Зразумела, што неабходна падрыхтаваць все юрыдычныя прававыя працэдуры. Неабходна таксама арганізаваць групу краін, якая бы выступила, падтрымала бы гэтую ініцыятыву, і пасля гэтага ўжо распрацаваць адпаведныя дакументы, на падставе якіх могуць ажыццяўляцца прававыя дзеянні. Так што все тыя, якія здзейснялі злачынствы напярэдадні 9 жніўня, пасля 9 жніўня за палітычныя пераследы, за погляды людзей, супраць мірных дэманстрантаў, яны павінны зразумець, што ў адпаведнасці з міжнародным заканадаўствам бліжэйшым часам будзе створана адпаведныя міжнародныя механізмы, і адказнасць будзе. Безумоўна, яна будзе ў адносінах гэтых асобаў. Гаспадар Павел, паслухайце, вось удакладніць наконт гэтых механізмаў. Ці гэта азначае, што па сутнасці вось гэтыя злачынцы яны папросту не змогуць выехаць на тэрыторыю, дзе дзейнічае міжнароднае права, дзе іх маглі бы ўзяць і прыцягнуць да адказнасці, альбо ёсць нейкія яшчэ дадатковыя механізмы, каб змусіць гэтых людзей адказаць, нават калі яны не выйдуць на тэрыторыю, ну скажем, вольнай Еўропы? Ну, з пункту гледжання юрыдычнага, гэта фактычна тое самае, як ажыццяўляецца ўнутры кожнай краіны. Гэта ўзбуджэнне крымінальных справаў у адпаведнасці з сабранымі матэрыяламі і фактамі, пазней крымінальны пераслед. Гэта значыцца, магчыма ажыццявіць затрыманне, арыштаванне асобы, якая падазраецца ў здзейсненні крымінальнага злачынства, і пазней выносіцца прававое судовае рашэнне. Так што тут няма калектыўнай адказнасці, як вельмі часта хоча казаць рэжым. Гэта персональная адказнасць, персональна кожнага з тых, хто здзейсніў злачынства на тэрыторыі Беларусі. Зразумела, тут выкарыстоўвацца могуць і іншыя працэдуры. Мы ведаем прыклад Літвы, калі Генеральная прокуратура падтрымала прапанову пераследу ў адносінах да тых, хто здзейсніў злачынства ў стасунку да грамадзяніна Харошына, грамадзяніна нашай краіны. І гэта стварэнне як бы прэцэдэнту, вельмі важнага прэцэдэнту у адпаведнасці з агульнай юрысдыкцыяй крымінальнай, у адпаведнасці з канвенцыяй ААН супраць дзеяння гвалту. І гэта яшчэ дадатковы інструмент, які дае магчымасць пераследаваць сілавікоў. Трэба зразумець, што ніхто не будзе іх інфармаваць аб тым, што яны будуць знаходзіцца у пошуках на тэрыторыях якой краіны гэта будзе здзейсняцца. Так што любы выезд у любую краіну будзе азначаць, што такая асоба, якая падазраецца у злачынстве, можа быць арыштаваная, затрыманая і пазней выдадзена для крымінальнага пераследу. Так што ім трэба ўжо перажываць за тое, што адбудзецца з імі. Яшчэ раз хочу сказаць, тут мы не павінны мець ніякіх ілюзій. Гэта не адбываецца сёння на сёння. Гэта працэдуры міжнародныя прававыя, гэта даволі цяжкая праца, доўгі працэс, але тое, што працэс гэты падтрымлівае Германія, я думаю, што гэта вельмі важна для ўсіх. Гаворка з уладамі Нямецчыны таксама шла пра падыходы да 4-го санкцыйнага пакету еўразвязу. Распавядзіце, калі ласка, таксама падрабязней, пра што шла гаворка.
Так, сапраўды зараз адбываюцца кансультацыі з рознымі краінамі, членамі Еўрапейскага Саюза адносна прыняцця 4-го пакета санкцый, які можа утрымліваць як персанальныя, так і эканамічныя санкцыі супраць тых асобаў, якія афіліраваны менавіта персанальна з рэжымам, з Лукашенко. Так што тут не ідзе гутарка і размова санкцый супраць эканомікі нашай краіны, ці агульных санкцый сектаральных, ці прадпрыемстваў. Менавіта тыя асобы, якія займаліся хабарствам, карупцыяй, якія фактычна вымывалі сродкі з бюджэту нашай краіны, увогуле з нашай краіны, яны могуць трапіць у такія спіскі. Гэта абмяркоўваецца зараз. Зразумела, што таксама мы павінны прыняць да ўвагі, што канчатковае рашэнне – гэта рашэнне Еўрапейскага Саюза. Ініцыяваць такія спіскі можа кожны з членаў Еўрапейскага Саюза у адпаведнасці з новым рэгламентам, які быў прыняты у снежні 2020 года. Там ёсць 12 пунктаў, на падставе якіх кожная з членаў Еўрапейскага Саюза, краіна можа ініцыяваць ўнясенне такой асобы у список. И сярод гэтых 12 пунктов Беларусь уже подпадае под 9 позиций, а каждая из них поасобку уже з'яўляецца подставой. Так что мы проводим консультации. Это тяжкий процесс, але мы спадзяемся, что Европейский Союз прыме адпаведнае рашэнне. Трэці санкцыйны пакет паказаў, што існуюць пэўныя цяжкасці, каб даказаць вінаватасць гаманцоў Лукашэнкі, унесці іх у спіс. Ці будзе ў сувязі з гэтым распрацаваны нейкі механізм, які дапаможа зрабіць гэтую працэдуру больш адкрытай, празрыстай? Зразумееце, што калі мы будзем яе рабіць адкрытай, будзем расказваць імёны, прозвішчы, прадпрыемствы і гэтак далей, тыя асобы, якіх можа гэта датычыцца, могуць супрацьдзейнічаць гэтаму. Мы мелі прыклад 3-го санкцыйнага спіску, калі фактычна ў апошнія дні лабісты, якія прадстаўлялі інтарэсы тых ці іншых асобаў, справакавалі сітуацыю, калі яны былі выкарыстаны з гэтых спіскаў санкцыйных. Так што гэтая працэдура павінна адбывацца хутчэй канфідэнцыйна. Што тычыцца персаналіяў, то я думаю, кожны, хто здзейсніў злачынства на тэрыторыі Беларусі, ён сам дакладна ведае, і ўжо грамадства дакладна ведае, хто з іх вінаваты ці можа быць абвінавачаны ў здзяйсненні цих ці іншых дзеянняў, звязаных з парушэннем заканадаўства Рэспублікі Беларусь. Тут далёка хадзіць не трэба. Кожны няхай паглядзіць у люстэрка, пабачыць свой твар, ці ён прыкрывае сёння следчы ці прокурор злачынства, не ўзбуджае крымінальныя справы, ці суддзя, які выносіць неправасуднае рашэнне ў судзе, ці супрацоўнік следчага ізалятара, які таксама здзекваецца над грамадзянамі Беларусі. Гэтыя ўсе асобы, яны вядомыя грамадству, і яны, кожны з іх ведае аб гэтым. Але што тычыцца санкцый у адносінах да гаманцоў Лукашэнкі, то тут, конечно, трэба нам быць больш асцярожнымі і не прадстаўляць гэтую інфармацыю ў жывы эфір, таму што гэта даволі цяжкая праца, абгрунтаванне і гэтак далей. Над гэтым працуюць адвакаты. Пазней гэта праходзіць ацэнку адпаведных службаў Еўрапейскай камісіі. Пасля гэтага толькі прымаецца рашэнне выносіць гэта на пасяджэнне Савета міністраў замежных спраў. І кожная з краін, членаў Еўрапейскага Саюза, мае права вета на гэты спісак. Што адбылося падчас разгляду 3-го пакету санкцый? Кожная з краінаў можа выкарыстаць тую ці іншую асобу, заходзячы сваіх уласных інтарэсаў. Зразумела, гэта працэдура даволі складаная і цяжкая, атрымаць згоду ўсіх 27 краін. Пра гэта мы гаварылі таксама ў Берліне. Вось гэты механізм 27 краін, ён, конечно, так скажем, даволі цяжкі, і арганізаваць агульны кансенсус цяжка, часто бывае даволі цяжка. Гэта трэба таксама браць пад увагу. На гэтым тыдні ў шэрагу беларускіх рэдакцыяў незалежных медыяў прайшлі ператрусы. Я ведаю, што вы таксама размаўлялі пра журналістыку, пра іх бяспеку, пра падтрыманне незалежных журналістаў. На якую дапамогу з боку Нямецчыны можам разлічваць?
Так, мы размаўлялі наконт пераследу журналістаў, якіх уже больш каля 500 было прыцягнута да адказнасці, арыштавана, ці атрымалі штрафы, ці іншы пераслед у сувязі з сваёй прафесійнай дзейнасцю. Вы ведаеце, што некалькі дзён таму назад і Светлана Ціхановская, і мне выпаў гонар выступіць падчас паседжання Савета бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, у якім прынялі ўдзел міністры замежных спраў розных краін. Мы паднялі на самы высокі міжнародны палітычны ўзровень праблематыку правоў журналістаў у Беларусі. Я звярнуўся да прадстаўнікоў Бундестага у адпаведнасці з рашэннем рэзалюцыі Бундестага. Плануецца аказваць дапамогу незалежным журналістам Беларусі, у адносінах да якіх ажыццяўляецца пераслед. І дэпутат Бундестага даў мне абяцанне прааналізаваць выкананне гэтай рэзалюцыі. Таксама гэтае пытанне я падставіў падчас сустрэчы ў Міністэрстве замежных спраў Германии об необходимости створения фонда, які бы падтрымліваў незалежныя сродкі масавай інфармацыі, якія знаходзяцца ў цяжкім стане. Я паінфармаваў тым, што зачыняюцца рэгіянальныя газеты, пераслед адбываецца адносіны да цэнтральных сродкаў масавай інфармацыі. Вы ведаеце таксама, што мы пачалі працэдуру, звязаную з выключэннем нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь з Еўрапейскага Саюза радыётэлебачання. І гэта вельмі важная працэдура, каб яшчэ раз паказаць, што прапагандысцкія каналы не могуць браць удзел у такіх важных міжнародных інстытутах, у статутах якіх запісана галоўнае захаванне правоў журналістаў. Так што гэта вельмі важны накірунак у нашай дзейнасці, і мы атрымалі вельмі з вялікай зацікаўленнем, гэта было прынята інфармацыя ў МЗС і Германії. Я спадзяюся, што пасля гэтага зацікаўлення будуць і адпаведныя крокі скіраваныя на падтрымку незалежных сродкаў масавай інфармацыі ў Беларусі. Спадар Павел, яшчэ такое пытанне. Вельмі цікавая паказальная гісторыя была з кампаніяй Яра, з тым, як яна заняла пазіцыю адносна сітуацыі ў Беларусі, а таксама ў прыватнасці на прадпрыемстве Беларускалі. У выніку там сціснуўшы зубы, кіраўніцтва мусіла ісці там насустрач працоўным, которых звольнілі. У сувязі з гэтым хацеў запытаць, магчыма, ёсць таксама і кірунак такіх перамоваў не толькі з урадамі, кіраўніцтвам розных краінаў, але і таксама персанальна з буйнымі кампаніямі, якія з'яўляюцца партнёрамі беларускіх кампаніяў. Бо, як паказвае тая ж сітуацыя з Яра, гэта такі дастаткова эфектыўны сродак ціску на рэжым Лукашэнкі. Падчас нашай сустрэчы з кіраўніцтвам камітэта эканомікі, які адказвае за эканамічныя адносіны Германіі з усходняй і цэнтральнай Еўропы, абмяркоўвалася таксама гэтае пытанне, і яны адназначна далі ацэнку, што яны выступаюць супраць таго ж, як масава парушаюцца правы чалавека ў Беларусі. У іх абсалютна яснае разуменне сітуацыі ў нашай краіны. Зразумела, што яны не будуць рэкамендаваць сёння нямецкім кампаніям інвеставаць у Беларусі. З другого боку, яны і не будуць рэкамендаваць перапыняць дзейнасць нямецкім кампаніям. Я падкрэслю, што, зразумела, новая Беларусь будзе зацікаўлена ў шматпланавым маштабным супрацоўніцтве эканамічным з вядучай эканомікай, з вядучай краінай Еўрапейскага Саюза, якой з'яўляецца Германія. І мы дасягнулі дамоўленасць абменьвацца інфармацыяй на гэты конт і рыхтаваць адпаведныя дакументы, матэрыялы з пункту гледжання стварэння і больш прыязнага інвестыцыйнага заканадаўства для нямецкіх і іншых замежных кампаніяў у Беларусі. Таксама падчас гэтай сустрэчы я атрымаў вельмі важныя навіны, якія могуць датычыць і сітуацыі з Беларускалем. Фактычна ў Бундестаге ўжо завершаны працэдуры, можна казаць, як мне паінфармаваў нямецкі бок, аб прыняцці закона, у адпаведнасці з якім нямецкім кампаніям будзе забаронена ажыццяўляць гаспадарчую, камерцыйную, інвестыцыйную і іншую дзейнасць у гандлёва-эканамічных адносінах з кампаніямі, у якіх парушаюцца правы чалавека. І калі мы паглядзім, напрыклад, Беларускаля, калі там звальняюць работнікаў, калі звальняюць работнікаў на іншых прадпрыемствах, і яны хацелі бы далей працягваць адносіны з нямецкімі кампаніямі, у адпаведнасці з законам Федератыўнай Рэспублікі Германії, гэта будзе немагчыма. Так што кожны дырэктар прадпрыемства, які звальняе сваіх работнікаў,
работникаў за палітычныя погляды, рэпрэсуе іх, прымушае зыходзіць з працы, павінен разумець, што у перспектыве ён не зможа ажыццяўляць эканамічныя адносіны з Германіяй. Дарэчы, прадстаўнікі Германіі паінфармавалі, што такі прэцэдэнт можа пашырыцца і на іншыя краіны Еўрапейскага Саюза. Так што ўладам трэба зразумець, калі яны ўсё ж такі бачаць будучыню Беларусі эканамічна развітай краіны, якая будзе развівацца на карысць грамадзянаў Беларусі, трэба перапыніць пераслед грамадзянаў краіны толькі з пункту гледжання палітычных поглядаў. З іншага боку, у меня былі сустрэчы ў Вене тыдзень таму назад, і мы абмяркоўвалі таксама з прадстаўнікамі Райфайзенбанка. Дарэчы, мы накіравалі лісты ў 38 фінансавых інстытутаў, Міжнародны валютны фонд, рэйтынгавыя агенствы, у Райфайзенбанк, Ситигруп, банк, Societe Generale банк, інфармацыю аб выпуску еўрабондаў, якія былі выпушчаны ў чэрвені мінулага года, у той час, калі ўжо былі затрыманы практычна ўсе патэнцыйныя кандыдаты на пасаду прэзідэнта краіны. Гэта і Сергей Ціхановскі, і Віктор Бабарыка. Шмат людзей ўжо знаходзілася ў турмах. І ў гэты момант банкі еўрапейскія зрабілі эмісію еўрабондаў. І мы ставілі пытанне, наколькі гэта адпавядае іміджу гэтых кампаній, наколькі адпавядае гэта інтарэсам гэтых банкаў і фінансавых інстытутаў. І мы абгрунтавалі нашу пазіцыю на 5 старонках адпаведным лістом з удзелам замежных адвакатаў, беларускіх адвакатаў. І спадзяемся, што бліжэйшым часам мы атрымаем таксама адказ. Гэтым зацікавілася і фінансавае агентство Bloomberg в гэтай сітуацыі. Так што нельга зарабляць грошы, калі ў краіне пераследуюць людзей. Бо фактычна тыя сродкі, якія планавала Беларусь атрымаць з еўрабондаў, павінны былі быць накіраваны на папаўненне залатавалютных рэзерваў. Але мы бачым, што па выніках мінулага года рэзервы скараціліся практычна на 2 мільярды долараў США. Што азначае, што гэтыя сродкі пайшлі фактычна на падтрыманне рэпрэсіўнага апарату. Ці гэта адпавядае мэтам і місіі гэтых еўрабондаў? І тут паўстае пытанне. Мы абмяркоўвалі таксама пытанні, звязаныя з фінансава-эканамічным абавязательствамі Беларусі па крэдытных пагадненнях, якія былі заключаны до 5 лістапада і пасля 5 лістапада 2020 года. І мы дакладна прадставілі пазіцыю, што, конечно, новая Беларусь будзе выконваць все свае крэдытныя абавязательствы, але крэдыторы павінны правяраць, на якія мэты былі выкарыстаны тыя сродкі, якія былі прадстаўлены до 5 лістапада. Пасля 5 лістапада ўстае пытанне правамоцнасці, магчымасці заключэння нелегітымным прэзідэнтам і нелегітымным урадам якіх-небудзь крэдытных дамоваў. І тут мы, конечно, будем наймаць адпаведных міжнародных адвакатаў, я сказаў гэта і у канцелярыі прэзідэнта Аўстрыі, дзеля таго, каб паставіць пытанне аб сапраўды, наколькі з пункту гледжання міжнароднага права, фінансавага права гэтыя крэдытныя дамовы былі прыняты згодна з гэтымі дакументамі. Так што тут яшчэ шмат пытанняў паўстае. Чым хутчэй беларускія ўлады зразумеюць, што трэба перапыніць гвалт у адносінах да простых грамадзянаў Беларусі, тым хутчэй Беларусь будзе адбудоўваць сваю эканоміку. Сённяшні стан, вельмі дрэнны стан беларускай эканомікі, гэта не вынік санкцый. І што бы там ни казаў Гайдукевич і іншыя прапагандысты на цэнтральных каналах дзяржаўнай прапаганды, сённяшняя драматычная сітуацыя ў эканоміцы Беларусі – гэта вынік фактычна немагчымасці ўрадам кіраваць на эканомікай краіны, недзеяздольнасці ўрада апрацаваць механізмы выхаду з гэтай сітуацыі. Гэта бачыць і разумеюць у Еўропе. Спадар Павел, дзякую вялікі вам за сённяшні каментар, таксама за дзейнасць у вашай асобе. Дзякуй усім дэмакратычным сілам за вашу дзейнасць. Дзякуй вялікі. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, таксама чалец прэзідыуму Каардынацыйнай рады, быў з намі на відэасувязі з Варшавы. Ну, гаспадарства, мы ўжо распавядалі ў нашым эфіры пра марш, які адбыўся сёння ў менскім мікрараёне Курасоўшчына. На вуліцы Асаналіева адбылося 2 затрыманні і відэа вашай увазе.
Жыхары Заслаўя выйшлі з бел-чырвона-белым сцягам і скандавалі «Гэта наш сцяг». Таксама сёння ў Віцебску з акна вывесілі вялізны бел-чырвона-белы сцяг, які прыгожа развіваўся на ветру. І таксама жыхары Жлобіна выйшлі на акцыю салідарнасці з вялікім бел-чырвона-белым сцягам. Як бачым, не гледзячы на такія крокі ўлады забараніць бел-чырвона-белы сцяг, гэта выклікае адваротную рэакцыю грамадзянаў. Яны по-ранейшаму выходзяць з гэтымі сцягамі і нават вывешваюць іх на сваіх вокнах. Вось так зрабіў жыхар Новай Баравой, аднак менш чым за сотню да яго прыйшлі сілавікі, склалі 2 пратаколы, выпісаныя пад капірку нібыта, і ў выніку адбылося 2 суды, 8 і 30 базавых адпаведна. Гісторыя маладзёна ў нашым эфіры. Я хотел бы продемонстрировать, что то, что меняли флаг, так это даже был не сам флаг, это был просто обычный рисунок. Начали менять одиночный пикет. Но тогда это казалось смешным, потому что какой одиночный пикет, когда я в своей квартире, не где-то там на общем фасаде вывешиваю, в своей личной квартире. Но через буквально некоторое время я получаю СМС-уведомление, что в отношении меня возбуждено административное дело по статье 23.34, часть 1, и уже сразу назначен суд. Суд длился буквально минуту, не больше. Судья спросил: висел? Висел. Сняли? Снял. 8 базовых. И уже довольно прошло длительное время, когда я получаю второе СМС-уведомление. Опять меня вызывают в суд, точно по этой же статье 23.34, часть 1. И в итоге по второму 30 базовых. То есть флагов было очень множество. И, даже как-то я лично раз насчитав, что гуляя по району, было 108 флагов. Висело в окнах, то есть это было практически через каждое 5-е чуть ли не окно. С флагами борьба тут очень сильно шла. Многих вызывали, я знаю, многих судили, даже сутки многим здесь давали за флаги. Но чтобы повторно, я не слышал про такого. То есть, грубо говоря, между 2 протоколами прошло даже теоретически меньше суток. И вот так, я такую делаю выснову, что можно ходить каждый день, чуть ли не каждый, это ж можно фотографировать, получается, каждый час разные сотрудники, и каждый день присылать по новому протоколу. И получается, я не знаю, может это новый такой стартап белорусских наших властей, чтобы зарабатывание денег. У меня вопросы появились по этому. Ужо зараз до нашага эфіру далучаецца прадстаўнік Святланы Ціхановскай па міжнародных пытаннях. Гэта Франак Вечорка. Франак, вітаем цябе. Добрый день. Можа, тады ад пачатку у працяг размовы з Паўлам Латушкам гаварылі з ім пра міжнародныя сустрэчы за апошні тыдзень, што адбылося. Ці можна дапоўніць карціну яшчэ і што было ў штабе Святланы Ціхановскай за апошні тыдзень? Так, безумоўна. Гэты тыдзень Святлана Ціхановская правяла ў Вільні на званках з лекарамі, мясцовымі супольнасцямі, студэнтамі. Гэта быў увесь тыдзень планавання дзейнасці да вясны. Таму што ўсе задаюць адно пытанне, які план, што рабіць, хочуць канкрэтыкі. Але ў сераду чацвер-пятніцы адбыліся важныя сустрэчы палітычныя. Адбыўся першы кантакт з Украінай. Дмітро Кулеба запрасіў Ціхановскую да размовы, да інаўгурацыйнай сустрэчы Люблінскага трыкутніка. Адбыўся выступ Ціхановскай на вельмі аўтарытэтнай сустрэчы, арганізаванай Еўрапейскай радай міжнародных адносін, дзе яе вітаў міністр замежных справаў Францыі. І гэта, магчыма, першы высокаўзроўню кантакт пасля сустрэчы з Макронам, які пацвердзіў, што Францыя будзе падтрымліваць дэмакратычны рух. І Святлана Ціхановская выступіла таксама на некалькіх іншых важных канферэнцыях, асабліва канферэнцыя, арганізаваная інстытутам Русі. Гэта інстытут, які вывучае пытанні абароны і бяспекі, дзе былі і дэпутаты брытанскага парламенту, і аўтарытэтныя асобы, і эксперты. І я думаю, што... І таксама на гэтым тыдні, акрамя Украіны, таксама быў пэўны кантакт з расійскімі медыямі. І мне вельмі цікава паглядзець, які будзе эфект, на наступным тыдні пачуем. Вось гэтыя шырокія кантакты на вельмі высокім узроўні, на самым высокім, прынамсі Лукашенко і марыць пра такі не можа. Ці сведчаць яны пра тое, што Захад масава насамрэч успрымае Святлану Ціхановскую менавіта як адзіную прадстаўніцу беларускага народу, беларускай незалежнай дзяржавы дэмакратычнай?
Абсолютно так. Святлана Ціхановская – это адзіны легітымны лідар. За яе прагаласавала больш за 50% беларусаў, і да наступных выбараў іншага прадстаўніка беларускага народа быць не можа. Яе сустракаюць з усімі дзяржаўнымі рэгаліямі, ёй прадастаўляюцца картэж, бяспека, яе сустракаюць па пратаколе, робяць пратакольныя фотаздымкі. Адзінае, дзе не было, дзе аднаго элемента не хапала, гэта на сустрэчы з Меркель. Не хапала супольнага фотаздымку перад сустрэчай і падчас сустрэчы. Але ў цэлым мы маем дзяржаўнага лідара. Задача цяпер, каб Святлана Ціхановская, каманда, Павел Латушка, усе, хто удзельнічаюць у гэтай міжнароднай працы, гаварылі адным голасам. І тут тры асноўныя слупы дзейнасці ў нас ёсць. Першае – гэта падтрымка, солідарнасць, другое – гэта ціск на рэжым, трэцяе – гэта справядлівасць. У першым мы гаворым пра міжнародныя кампаніі солідарнасці. 7 лютого будзе абвешчаны Міжнародны дзень солідарнасці з Беларусью, канферэнцыі па ўсім свеце. У солідарнасці мы таксама кажам пра падтрымку медыям. Вельмі шмат кажам пра падтрымку Белсата, Еўрапейскае радыё для Беларусі, Радыё Свабода, Тутбай, які зараз пазбавілі статусу СМІ. У другім ціск на рэжым мы кажам пра дэлегітымізацыю Лукашэнкі, выключэнне БТ з Еўрапейскага саюзу вяшчальнікаў, ОМОН і ГУБОПІК прызнанне іх тэрарыстычнымі арганізацыямі. Карпянкоў мусіць быць першы ў спісе тэрарыстаў і санкцыянаваных асобаў у еўразвязе. Гэта ўсё ціск, пазбаўленне рэжыму рэсурсаў, каб у рэжыма не было чым плаціць ОМОНу і каб ён быў вымушаны пайсці на дыялог. І трэцяе – справядлівасць, у якім у нас ёсць гіганцкі прагрэс за апошнія 10 дзён. Амаль 30 справаў падрыхтаваныя ў Польшчы, Чэхіі, Літве. Гэта справы ахвяраў супраць тых, хто іх збіваў, катаваў у Беларусі. Так званая універсальная юрысдыкцыя. І нарэшце распачатыя, рыхтуюцца да пачатку міжнароднае расследаванне, дакументы якога павінны быць у ідэале перададзеныя ў міжнародны трыбунал. І мы зараз таксама чакаем, хто будзе выбраны генеральным пракурорам міжнароднага крымінальнага суду. І мы маем вялікае спадзяванне, што новы пракурор прыме валявое рашэнне, каб узбудзіць, распачаць праверку па справе злачынства супраць правоў чалавека ў Беларусі. Ну і таксама гэты тыдзень, гэта таксама і сёння. Сёння, ну вось можам яшчэ гаварыць пра вылучэнне Святланы Ціхановскай на Нобелеўскую прэмію міру. Гэта вылучэнне здзейсніў прэзідэнт Літвы спадар Наўседа. Наколькі гэтае вылучэнне само па сабе, незалежна ад выніку, наколькі яно важнае, наколькі яно можа дадаць вагі голасу вольнай Беларусі на міжнароднай арэне? Мы ў такой сітуацыі, калі любая згадка Беларусі мае значэнне. Беларуская тэма губляецца трошкі за расійскімі пратэстамі, за ковідам, таму што ўся Еўропа зараз занятая вырашэннем пытанняў з вакцынацыяй, напрыклад, з пераадоленнем вось гэтага пандэмічнага крызісу. І беларуская тэма прабіваецца вельмі рэдка ў міжнародныя медыі. Тое, што Святлану Ціхановскую выручылі на Нобелеўскую прэмію, гэта навіна. Тое, што кожны дзень людзі працягваюць ахвяраваць сабой, пратэставаць, гэта навіна. І гэтыя пратэсты, якія вы, дарагія беларусы, праводзіце кожны дзень, яны дапамагаюць трымаць Беларусь на парадку дня. Без гэтых штодзённых пратэстаў у нас нічога не атрымаецца, прыцягнуць увагу міжнароднай супольнасці. Не ведаю, пераможа Святлана Ціхановская, не пераможа. Мы ўжо маем Святлану Алексіевіч, якая робіць гіганцкую справу. Але нам вельмі важна выкарыстоўваць кожную магчымасць, каб пра Беларусь казалі у Берліне, у Брюсселі, у Вашынгтоне, у Маскве і ў Кіеве. І нам вельмі важна таксама далучаць і будаваць больш саюзнікаў. Мы ўжо зараз маем 40 дыпламатычных стасункаў з рознымі краінамі ў свеце, і мы хочам далучыць таксама сюды постсавецкія краіны. Мы зараз працуем над Грузіяй, мы зараз працуем над Украінай, над Малдовай. Я спадзяюся, ўжо ў бліжэйшы час у нас будуць вельмі важныя навіны для вас. Таксама прэм'ер-міністрка Літвы Інгрыда Шаманіце заяўляла пра падтрымку для уцекачоў беларускіх. Вялося там пра спрашчэнне міграцыйнай працэдуры, пра умовы для бізнесу, пераводу яго ў Літву. Маглі б вы штосьці падрабязней таксама пра гэта распавесці? Безумоўна. Літва і Польшча выдаюць бясплатныя візы для беларусаў, якія падаюць на так званую гуманітарную дапамогу, на гуманітарны калідор. Выдадзеныя сотні візаў. Сотні, тысячы чалавек часова вымушана эмігравалі, і яны ў любы момант змогуць вярнуцца ў Беларусь. Але таксама важна падтрымліваць той бізнес прадпрымальнікаў, якія пацярпелі пасля нацыянальнага страйку, фірмы якіх закрылі, каб яны мелі магчымасць хутка ўзнавіць свой бізнес, працягваць сваю працу, магчыма падтрымліваць дэмакратычную
палітычны рух, пратэсны рух у Беларусі. І таму размова з Шымонітай, як і размова з польскім урадам раней, была вельмі важная, каб спрасціць працэдуры, каб зрабіць выключэнне, каб тым, хто вымушана пераязджае ці ў Украіну, пра гэта таксама, дарэчы, гаварылі з панам Кулебаю, ці ў Польшчу, ці ў Літву, каб яны маглі гэта вельмі хутка, безбалезна зрабіць і працягваць сваю працу. Але памятаем, што ўсё, што мы робім, павінна мець адну мэту, каб гэтыя беларусы маглі хутка вярнуцца ў Беларусь, каб студэнты, якія атрымліваюць стыпендыю, маглі вучыцца, будучы ў Менску, у Горадні, у Гомелі, не выязджаючы. Трэба прыкласці ўсе намаганні, каб тая дапамога, якую мы зараз атрымліваем для Беларусі, каб яна ішла ў Беларусь, і каб людзі адчувалі, што ўвесь свет салідарны. Франя, яшчэ пытанне наконт уласна постсавецкай прасторы. Чаму гэтак здарылася, што лёд крануўся на украінскім кірунку? Ведаем, што Украіна, прынамсі, так адмоўчвалася пасля шэрагу выказванняў, яшчэ таксама улічваючы эканамічныя цесныя сувязі афіцыйнай Беларусі, афіцыйнай Украіны. Чым можна патлумачыць тое, што Украіна упершыню выказалася публічна на самым высокім узроўні у бок Святланы Ціхановскай? Ну і адразу, калі пра постсавецкую прастору, адносна Расіі, таксама, як сітуацыя выглядае на расійскім кірунку, бо ведаем, што, да прыкладу, пратэсты, якія зараз там адбываюцца, іх вельмі шмат хто параўноўвае, праводзіць паралелі з беларускай рэвалюцыяй, і на тле гэта, наўрад ці цяперашнія ўлады Расіі будуць хацець з сябрамі сваіх апанентаў мець нейкія справы. Ці там штосьці вядзецца, можна пра ўкраінскі і расійскі кірункі? Так, Валер, сапраўды вельмі істотна працаваць не толькі з Захадам, не толькі са Штатамі, Канадай, але і з тымі, хто былі ў савецкім блоку. І ва ўкраіне не было кантакту. Амаль 4 месяцы я спрабаваў завязаць кантакт, афіцыйны кантакт з міністэрствам, але гэта была прыватная перапіска збольшага, і ніякае афіцыйнае запрашэнне для Святланы Ціхановскай не паступала. Безумоўна, украінцы вельмі баяцца дражніць, раздражняць Лукашэнку, таму што яны закупляюць энергію, яны супрацоўнічаюць, ёсць пастаўкі нейкіх дэталяў для ўзбраення. Памятаем, што Украіна вядзе вайну. І таму для іх зараз згубіць, цалкам пакінуць непрыкрытую мяжу з Беларусю, это значыць пусціць Расію на мяжу. І таму яны вельмі асцярожна ставяцца да гэтых пратэстаў рэвалюцыі. Але ёсць вялізны ціск грамадства, таму што бальшыня украінцаў вельмі сімпатызуюць беларусам, як і беларусы тым, хто прыязджаў тым, хто сімпатызаваў людзям на Майдане. І таму гэты ціск з грамадства, плюс заявы Лукашэнкі, абвінавачванні ў бок Украіны, што украінцы рыхтуюць там лягеры для беларускіх пратэстоўцаў, што падтрымліваюць рэвалюцыю, летні куклаводы, гэта вывела з сябе украінскія эліты. І што мы бачым за апошні тыдзень з Кулебаю і з украінцамі, што украінцы спрашчаюць умовы для рэлякантаў і уцекачоў з Беларусі, пра гэта ідзецца гаворка. Кулеба сказаў, што Лукашэнку больш афіцыйна не будуць называць прэзідэнтам, толькі былы прэзідэнт Беларусі. Гэта значыць, што адбываецца поўная дэлегітымізацыя. Ну і наступны крок, які мы чакаем, гэта сустрэча афіцыйная Святланы Ціхановскай з кіраўніцтвам Украіны на любой тэрыторыі, ва Ўкраіне ці на нейтральнай. Гэта наша мэта, гэта наш план і тое, да чым павінны імкнуцца. А што тычыцца Расіі і іншых дзяржаваў, нам вельмі важна, каб Лукашэнку не прызнавалі асноўныя лідары свету. Тыя, хто вызначаюць міжнародную палітыку, тыя, хто засядаюць у Радзе бяспекі ААН. Таму нам трэба актыўней працаваць з Расіяй і з Кітаем. Вось гэта дзве дзяржавы, дзе ў нас ёсць поўны прабел. Расія не давярае Святлане Ціхановскай, не давярае каардынацыйнай радзе. Мы бачым, што кантакты вельмі сціплыя, і я скажу нават таксічныя. Таму трэба пераканаць, што змены ў Беларусі не пагражаюць Маскве, што гэта будуць прагматычныя адносіны. Беларусь будзе працаваць у сваіх інтарэсах, але не ў шкоду сваім суседзям. Суседзі, яны назаўжды, і трэба вучыцца працаваць разам. Ну і зараз Святлана Ціхановская спрабуе працаваць з расійскімі медыямі. Было дадзена інтэрв'ю аднаму з самых папулярных пракрамлёўскіх медыяў. Неўзабаве гэта інтэрв'ю, магчыма, з'явіцца на публіцы. Паглядзім, які будзе эфект. Самае важнае тлумачыць Расіі, што гэта не супраць яе. Ну і з Кітаем. Вельмі важна, каб Кітай зразумеў, што інвестыцыі, якія Кітай зараз пакідае ў Беларусь альбо плануе Беларусь, не прападуць, не замарозіць. Ніхто іх не выкіне. Кітай можа працягваць
працаваць у Беларусі не горш, а нават лепш без Лукашэнкі. Кітай гэта стратэгічны саюзнік Беларусі. Кітай быў такім, Кітай такім застанецца, і нам вельмі важна паслаць гэты месседж, над чым мы зараз і працуем. Франі, я удакладніць толькі хачу наконт працы з расійскімі медыямі. Ведаем, што на днях там чарговыя палітычныя маргіналы ў Беларусі такую ініцыятыву праявілі, каб прызнаць каардынацыйную раду тэрарыстычнай арганізацыяй. У Беларусі такі закон, як павернеш, так і выйшла. Усе мы цудоўна гэта ведаем. Калі раптам такое здарыцца, ці можа гэта перашкодзіць у гэтым кірунку па працы з расійскімі медыямі, таму што ведаем, што там дастаткова жорсткае нацыянальнае заканадаўства, яно забараняе там згадваць, напрыклад, назву арганізацыяў, якія прызнаныя тэрарыстычнымі. І ў сувязі з тым, што існуе гэты палітычны гібрид, саюзная дзяржава, ці ёсць тут нейкія пагрозы? Гэта ініцыятыва маргіналаў, палітычных маргіналаў. Для Крамля вельмі важна заставацца ў нейтральных, больш-менш нейтральных адносінах з каардынацыйнай радай, таму што гэта адзіны легітымны прадстаўнік беларускага народу, які прызнаюць асноўныя міжнародныя гульцы, які замацаваны ў законе ЗША, актов дэмакратыі ў Беларусі, які замацаваны ў рэзалюцыі Еўрапарламенту, ў рэзалюцыі Бундестагу. Каардынацыйная рада – гэта тая платформа, з якой і на базе якой будзе дыялог. І Расія гэта разумее. І калі там Ціхановская, Целатушка могуць быць негатыўна ўспрымацца з боку Крамля, то каардынацыйная рада, яна не мае палітычнай пазіцыі, яна не мае палітычнага вектару. Гэта прадстаўнічы орган. Таму ўсе гэтыя законы, заявы, яны не маюць значэння. Як толькі Лукашенко аслабне, а ён аслабне з пацяпленнем, з узмацненнем вулічных акцыяў, з вызваленнем першых палітвязняў, а гэта, я спадзяюся, пачне адбывацца ўжо неўзабаве, таму што рэсурсаў у рэжыма не так шмат засталося. Расейцам таксама прыйдзецца шукаць, з кім дамаўляцца, з кім перамаўляцца. Таму што цяпер, акрамя Лукашэнкі, у іх сапраўды у Беларусі няма саюзнікаў. Таксама падрыхтоўку да таго, каб прызнаць экстрэмісцкім бел-чырвона-белы сцяг, заявіла Генпракуратура. У адказ ужо 47 тысяч чалавек падпісалі петыцыю супраць гэтага, у той час, як у пракуратуру нібыта звярнулася 100 асоб. Вось параўноўваючы гэтыя лічбы, што можна сказаць пра такія захады? Чым кіруюцца тады ўлады, калі гатовыя пайсці на такі крок? Лукашэнкаўскі рэжым спрабуе раскалоць, падзяліць. Вось гэтая ўся казуістыка, ўсе гэтыя юрыдычныя гульні, не маюць нічога супольнага з рэальнасцю. Я думаю, што яны на рэальнасці не ўплываюць. Усе гэтыя рашэнні, прызнанні, непрызнанні, яны будуць скасаваныя ў першы ж момант. Я думаю, што і цяпер усе рашэнні пракуратуры, лукашэнкаўскіх органаў мы не павінны прызнаваць. Байкот рэжыму. Мы яго абвясцілі пасля 9 жніўня. У яго няма ні легальнасці, ні легітымнасці. Таму давайце не прызнаваць гэтыя рашэнні, не прызнаваць гэтыя законы. Нашых паплечнікаў, сяброў, журналістаў судзяць па надуманых абвінавачваннях у турмах. І слухаць рэжым і прыслухоўвацца да іхніх законаў гэта смеху варта. Калі яны яшчэ забароняць бел-чырвоны-белы сцяг, то это просто будзе званочак, што сістэма ператвараецца не проста ў махровы такі мілітарны таталітарызм, а ператвараецца ў фашызм. Можна чаго цягнуць, можна ўжо сказаць, што нешта падобнае, на жаль, ужо адбылося. Між тым, як толькі з'явілася гэта інфармацыя пра гэты анонс Генпракуратуры, з'явіліся меркаванні, якія мне асабіста падаюцца вельмі слушнымі наконт таго, што гэта можа быць папросту такое адцягванне ўвагі пратэстоўцаў ад сапраўды там важных і небяспечных для цяперашніх уладаў Беларусі тэмаў. То бок усе зараз пратэсты, давайце мы вакол бел-чырвона-белага сцяга і не будзем гаварыць там пра злачынствы, пра адсутнасць выбараў, пра патрэбу змены ўлады, пра патрэбу змены эканамічнага вектору і скіруемся толькі ў адзін бок, у бок бела-чырвона-белага сцягу. Ці як ты ацэньваеш вось гэткае меркаванне наконт таго, што это можа быць папросту такое адцягванне ўвагі? Я думаю, что сцяг – это все-таки особистое решение Лукашенки. Стратегия какая? Знищить визуализацию.
Ім было страшна, калі яны бачылі сотні сцягоў на маршы свабоды 16 жніўня, потым на маршы вызвалення, на маршы адзінства. Ім было страшна, калі яны бачылі, як людзі вывешвалі гэтыя сцягі. Гэтыя сцягі – гэта візуалізацыя пратэсту. Калі іх схаваеш, тады пратэст становіцца такі неясны, шэры. І таму яны змагаюцца са сцягам. Але памятаем таксама, што любыя рашэнні, якія зараз робіць Лукашенко, спрацуюць супраць яго. Ён не разумее, што зараз ён робіць памылкі. І гэтыя памылкі паслужаць трыгерам для масавых выступленняў, для новых акцыяў, для новых маршаў. Таму хай забараняе, хай робіць. Я думаю, што гэта толькі будзе злаваць людзей, толькі мабілізаваць, толькі натхняць на барацьбу. Таму што цяпер, пасля забароны чырвона-белага сцяга, ён стане сакральным сімвалам. І ў першыя ж дні пасля падзення Лукашэнкі ён стане дзяржаўным. Абсолютно згодны з табою таксама. Дзякуй вялікі, Фране, за размову. Франак Вячорка, дарадца, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай па міжнародных пытаннях, быў з намі на відэасувязі. Дякую. Дякую. Гаспадарства, хотели бы мы вернуться до акции у Заслаўі, як люди сёння протестовали там у наступным відэа. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Заглохнет, когда диктатор сдохнет! Не забудем, не простим! Это наш стяг! Это наш стяг! Делаем, можем, переможем! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Свободу народу! Хочем воли! Легчай доли! Хочем воли! Легчай доли! Ну а пратэст рэжыму Лукашэнку традыцыйна гучыць не толькі ў Беларусі, але за межамі. Сёння акцыі адбыліся ў Кіеве, Маскве, Санкт-Петербурзе, у польскім Вроцлаве, а таксама у Даніі. Калі ёсць магчымасць, то паспрабуем зараз злучыцца з нашай журналісткай Любоўю Лунёвай, якая назірае за сітуацыяй у Менску на Камароўскім рынку. Любоў, добрый вечар. Добрый раніцы, прабач. Добрый день. Такая ситуация, я выбачаюсь, такая ситуация в Беларуси, такая змрочная, что уже часом можно легко помылиться. Раніца, вечер, калі ласка. Ну, а тут якраз таки цудоўны марозны дзянёк. Я знаходжуся ў раёне плошчы Якуба Коласа, Камароўскага рынка, вуліцы Сурганова, прайшлася па Кульман. Ну, могу сказать, что, конечно, сегодня раница порадовала нас всех вывешиванием стягу. Вот я гляжу, стяги висят великих померов на древах. И что мне больше всего я не могу зразуметь, как люди увогуле умудрились вывесить эти стяги на галинках таких тонюсеньких, як яны гэта рабілі на ўзроўні трэцяга паверху некаторыя дрэвы. Прычым вось гэтая уся аллея, можно так сказать, просто, ведаеце, такая ситуация, что цяпер уже боишься нават назвать место, но мы ведаем, что ў хуткім часе тут адразу тады з'явяцца прадстаўнікі МНС, милиция, и тому люди нават у чатах пишут, ну что, висять, отказывают. Так и не фоткайте, только не полите место, бо приедут сдымуть. И вот просто скажу, что як только ты приходишь у дворы, а одразу бачишь и сёння, и на это сёння великую колькость стягов. Не на фасадах домов, не на лоджиях, бо мы ведаем, чым гэта теперь уже сканчивается, а менавіта на дрэвах. Да каго прыйсці, у каго здымаць, ну калі што, так здымаць ім трэба. І мне гэта нагадвае такія вось фільмы пра вайну. Так вось дзейнічалі падпольшчыкі ці партызаны, калі яны ўначы расклеивали гэтыя улёткі, каб людзі, калі толькі раніцай выйдуць з сваіх дамоў, ведалі, што адбываецца на фронтах вайны. Так вось і цяпер. Гэта знак, што мы не ўмёрлі, што ўсё пакуль што ўсё пад кантролем, пакуль што мы ніхто не здаемся. А тым часам я прайшлася, ну, скажем так, каля плошчы, бліжэй да плошчы Якуба Коласа, у дворах, налічыла такі ланцуг, чалавек 26 было. Яны ішлі дворами, адзін аднаму казалі, папярэджвалі, толькі сочым, каб не было нас бачна з праезнай часткі, шлі дворами, хвіталі жыхары домов, люди шлі са сцяжкамі на спине,
пару человек несли их на таких вот растяжках, на таких палках драўляных. І вось менавіта такая тактика, люди вельмі таким хутким маршем пробегліся, показать, что сегодня неделя и что мы вот так это робим. А я даведалася, что основные акции есть такие локальные в дворах будут отбываться як сильнее. Ну и нават то, что люди прошлись литерально, тут в 5 кроках от этой акции находится вот это управление внутренних справ, милиция Советского района, просто, можно сказать, у них под носом прошлись таким маршем, и, конечно, нехто и фотоздымки зробил. Так что я не убачить, як они пильно тут, вот у них все в патрулях, узмацнение, а прям под носом прошла акция. Просто вот насупроти Рауса. Так что пока что такая ситуация, и вельмі такие узнеслые настрои людей, людям это вельмі подобається. Люба, ну вось узнеслые настрой, нягледзячы на тое, што нават ты кажаш, што ёсць асацыяцыі такія з часамі нямецкай акупацыі. Між тым у мяне таксама, вось калі глядзець на дваравыя акцыі, на вулічныя акцыі ў цяперашнім фармаце, ёсць асацыяцыі таксама і з 90-мі, а таксама нулявымі гадамі, калі таксама людзі вешалі, я сам памятаю, вешаў гэтыя чырвона-белыя сцягі там на правадах, на дахах. Ці ў цябе няма такіх асацыяцыяў з 90-мі? Калі ёсць, то можа ёсць нейкія адрозненні, чым адрозніваецца цяперашняя ситуацыя? Ситуация, конечно, отрознивается, потому что я памятаю, як «Молодый фронт», это была самая такая активная на той момент организация молоді. Яны вывешивали над будинком, где находится редакция «Вечернего Минску», на площади Перамоги, и потом милициянты вымушены были, никаких не выкликали пожарных, бо это министерство казало, что зараз у нас іншие справы, мы не будем там стяги снимать, и милициянты вымушены были лазить там по гэтых дахах, рызыкуючы сваім жыццём, яны мне потым скардзіліся, каб здымаць гэтыя сцягі. Але тады былі адзінкі, якія гэта рабілі, людзі бачылі. Не было тады такіх мабільных тэлефонаў, каб людзі маглі ў сеткі гэта все закідваць і потым яшчэ каментаваць. А вось цяпер гэта робяць людзі абсалютна, калі мы тых ведалі, гэта прадстаўнік «Молодого фронту», гэта там. А тут гэта робяць звычайныя людзі. Гэта робяць звычайныя людзі менавіта, як у часы да людзей нарэшце, ну, можна сказаць, так дайшло, да, што ўсё ж таки гэта такая своеасаблівая акупацыя. Акупацыя толькі тут, конечно, не знешні вораг, там, хотя вот шмат тут ужо присвячаецца гэтым падзеям, які сёння адбываецца ў Расіі, пішуць, што калі яны вызваляцца, то і мы вызвалімся, так вось было у Польшчы, калі рухнуў Савецкі Саюз, тады і Польшча змагла вызваліцца, і ў нас є надзея на тое, як будуць адбывацца гэтыя падзеі ў Расіі. Але мы бачым, што яны адбываюцца абсалютна па такім сцэнару. Ну, я маю на ўвазе разгоны. Але сёння, што вот я сказала бы, у чым адрозненне, нават сёння я гляжу ў дваравых чатах, людзі з раніцы пачалі пісаць па-беларуску. «Добрый день, суседзі», такая, можна сказаць, пераклічка, і вось люди дамовіліся ў чатах, это тычыцца кіеўскага скверу, які крыху далей на бульвары Шевчэнкі. Сёння кожную нядзелю размаўляць, пісаць у чатах па-беларуску. Кажуць, хто ніколі раней не карыстаўся беларускай мовай, калі ласка, пішыце хаця б на трасянцы, мы вас зразумеем. Хотя бы неделю. А потом поглядим, як будут развиваться події. Може, люди потроху почнуть писать. Одна справа ти розумієш, а інша справа ти свої думки викладаєш на этой мові. І це вже такий крок, який, до речі, відбувся менавіта сьогодні. Люди раптом домовилися менавіта на знак вот такого супротиву, супротив той ситуації, коли цяпер вырашаецца вось гэты лёс, каб прызналі чырвона-белую сімволіку экстрэмісткай. І вось такі, калі мы будзем цярпець, калі мы не пачнем размаўляць па-беларуску, людзі некаторыя пішуць, то завтра признают и белорусскую мову экстремистской. То есть такая позиция, яна вельмі такая цікавая. И это то, что отбывается менавіта вот адбылося з гэтымі суткамі, можна сказаць. Гэта таксама такі штуршок, які за собой, мне здаецца, пацягне нейкія новыя
новые некие акции, новые некие думки, некие новые поводження людей у такой ситуации. Любов, дякую вялікі табе за каментар, таксама за высновы, з якімі я, як былы малафронтовец, цалкам згодны. Вось, напэўна, галоўнае адрозненне ад 90-х нулявых у тым, што тады ўсё-такі пераважна дзейнічаў, ну, скажем так, палітычны актыў, а сёння гэта такое сапраўды народнае рушанне. Любов Лунёва была з намі на тэлефоннай сувязі з Менску. І паводле апошняй інфармацыі, петыцыя супраць прызнання бело-чырвона-белага сцяга экстрэмісцкім набрала ўжо больш за 50 000 подпісаў. Вось такая рэакцыя на захады Генпракуратуры на гатовасць прызнаць БЧБ экстрэмісцкім. А як да гэтага ставяцца менчукі, уласна, цяпер пабачым. Я супраць гэтай пракуратуры і ўвогуле іхных ідэй. Гісторыю не пераделаешь. Флагом экстремистским бело-красное я не считаю. Вот. Считаю, что это все-таки наша история, и нужно его оставить, и надо все-таки правильное отношение к нему показывать. Скажем, по опыту жизни, хоть есть традиции, но не понимаю, из-за чего происходит вот это вот волнение по поводу флагов и так далее. Важно, в общем, что люди, большинство, как живут, и чтобы им было хорошо. Генпрокуратура, конечно, должна рассмотреть этот вопрос. Им же надо чем-то заниматься. Вот. Мое отношение нейтральное. Это абурае, это крыўдзіць, это выклікае нейкую злобу внутри, напэўна, так. І нібы у нас хочацца забраць такое апошняе, што грэе душу. Ведаеце, гэта ўжо не пра нейкія нават свабоду перасоўвання, гэта нейкая ўнутраная свабода, якую таксама хочуць забраць. Бело-червоный, но это символ того, что сейчас происходит. И я не думаю, что это как-то связано с какими-то событиями далеких лет. Мы же не берем власовский флаг, не возмущаемся, никто в России не возмущается, не признает, а на Олимпиадах с ними ходят. Мое отношение, оно никакое, потому что я считаю, что это неправильно, потому что флаг, в принципе, как его можно запретить, если изначально он ничего плохого это не значил. Вот. Для чего это делается? Наверное, для того, чтобы заводить больше каких-то дел против людей, которые используют этот флаг. Значение символики недооценивается. Пока у нас будет совдеповский герб, совдеповский флаг, как это ни странно, ничего не поменяется. Больш за 800 чалавек затрымалі на акцыях у падтрымку Алексея Навальнага ў Расіі. Там сёння выйшло крыху менш прыхільнікаў Алексея Навальнага, чым у мінулае выходнае. Тым не менш, затрыманні працягваюцца, хаця міліцыя, паліцыя і сёння не выкарыстоўвае дубінкі, не выкарыстоўвае спецсродкі. Але як сітуацыя выглядае дакладна, ведае Глеб Беличенко, наш корреспондент у Москве. Глеб, приветствуем тебя. Расскажи, пожалуйста, об обстановке в Москве. Коллеги, добрый день. Я бы начал прежде всего с поправки. Она касается того, что полиция сегодня применяет спецсредства. Достоверно известно о том, что в Владивостоке применялся слезоточивый газ, применялись дубинки, электрошокеры. На моих глазах сегодня вот на Комсомольской площади, откуда мы сейчас двигаемся в сторону следственного изолятора «Матросская тишина», где находится Алексей Навальный. Вот на Комсомольской площади, откуда я буквально полчаса назад ушел, на моих глазах полицейские довольно жестко избивали задержанных, потом затаскивали их в автозаке. Поэтому не могу сказать, что очень мягко, но стоит отметить, что сегодня впервые российская оппозиция применила вот эту вот белорусскую тактику, причем лучших ее августовских дней. Сегодня вот прям несколько тысяч, от нескольких тысяч до нескольких десятков тысяч человек идут определенным маршрутом. Все должно было начаться на Лубянке, но там перекрыли подходы, используя очень большие силы полиции, Росгвардии и других спецслужб. Примерно за 40 минут до начала сбора Леонид Волков, коллега Алексея Навального, начальник его региональных штабов, объявил, что сбор будет на Красносельской станции метро и на Сухаревской. Чуть позже, когда люди собрались, там и начались задержания.
Леонид Волков в Телеграме написал о том, что все двигаемся на Комсомольскую площадь, на площадь 3 вокзалов. Там были такие достаточно жесткие как раз задержания. Наверное, несколько сотен бойцов ОМОНа и Росгвардии зачищали Комсомольскую площадь. Вот вы можете слышать, автомобили гудят в поддержку протестующих. Здесь вот такой тонкой струйкой идем в сторону следственного изолятора, где находится Алексей Навальный. И на то, что полиция ставила несколько кордонов и не пропуская людей, все еще, наверное, несколько тысяч человек продолжают двигаться в сторону Матросской тишины, но пока сложно оценить впервые была применена вот эта тактика смены места проведения мероприятия в последний момент, поэтому это, безусловно, не успевает растущих. А что требовали протестующие? Что скандировали протестующие? Чего требовали сегодня? Да, крики достаточно стандартные, они уже годами отработаны. Путин вор, свобода, свободу, Путина в отставку, долой царя. То есть это движение, несмотря на то, что митинги начались в поддержку Алексея Навального, которого по версии команды Навального, по версии, там, в том числе иностранной прессы, к отравлению которого причастны сотрудники Федеральной службы безопасности, несмотря на вот эту вот точку входа в протест, сейчас мы можем констатировать, что люди вышли потому, что они недовольны, потому что много лет происходит стагнация там, гражданского общества, стагнация прав и свобод. Ну, каждый, по большому счету, выходит за свои какие-то ценности и идеи, поэтому каких-то требований нет. Вот, например, я сегодня видел группу феминисток, которые обвиняли власть как раз в насилии, маскулинности чрезмерной. Вот можете посмотреть, здесь люди собираются насколько я понимаю, на театре, вот, занимают позиции. То есть это такой протест, у которого нет какого-то центра принятия решений, но при этом сейчас вот, эти люди двигаются в сторону изолятора, где находится Алексей Навальный. Насколько мне известно, подъезды к изолятору перекрыты, и сейчас там уже дежурит Росгвардия, ОМОН, полиция и всевозможные силовики. Глеб, ну логично и понятно, что за протестами в Беларуси следили не только люди в России, которые выступает против Владимира Путина, но также и силовой блок. Поэтому такой логический вопрос сразу. Есть ли какие-то отличия в тактике акций протеста у вот, российских протестующих, или вот просто копируется белорусский сценарий, за которым, я повторюсь, следили, конечно же, и силовики, соответственно, и более-менее к ним подготовлены? Ну, знаете, слава богу, у нас не Беларусь, как говорят, ну, в плохом смысле, естественно, поскольку, ну, вот таких тактик, когда подъезжают бусики и вот люди в штатском, забыл, к сожалению, как это правильно называется на белорусском жаргоне. Таких тактик нет. Единственный случай сегодня за весь день зафиксирован, по-моему, в Владивостоке. Там корреспондента YouTube-канала «Русньюз» задержали люди в штатском, которые выскочили из машины скорой помощи. А так каких-то жестких пыток, избиений. Вот здесь находится общежитие. Строители, насколько я понимаю, они тоже кричат в поддержку митингующих. В общем, какой-то, простите меня за такой низкий язык жести, все еще пока не происходит. Все в рамках того, к чему мы привыкли за последние 15 лет. Напомню, что там такая культура протеста в России зарождалась примерно в 2007 году. Новая культура протеста при Путине. Это стратегия 31. Напомню, что 31-я статья Конституции разрешает россиянам мирно протестовать и собираться. И вот это понятие несанкционированная акция, которой пользуются полицейские, оно как бы не имеет права на жизнь и совершенно не законное это понятие. И вот еще тогда задерживали журналистов, задерживали активистов, но это все без чрезмерных каких-то пыток, избиений. Ну, и сейчас в целом картина, наверное, такая, что вот именно худший опыт белорусских силовиков, опыт насилия все еще пока не применяется здесь у нас в России.
Глеб, ну вот я хотел ремарочкой ответить. У вас говорят, у нас, к счастью, не Беларусь. Я могу ответить, у нас, к счастью, не Россия. Ну вот еще такой интересный момент. Я в плохом смысле. Ну, то есть вы меня поняли. Это шутка была. Глеб, ну вот еще такой момент насчет взаимных наблюдений. Раньше россияне, когда следили за Беларусью, то многие говорили, что для Путина тоже очень важно следить за ситуацией в Беларуси, потому что если в Беларуси что-то произойдет, то и в России следом. Следующая будет Россия. Сейчас... Если слышишь меня, то хорошо. Сейчас... Отлично слышу. Да, хорошо. Сейчас часть белорусов, которая следит за протестами в России, они говорят вот с точностью да наоборот. Если сейчас россияне победят Путина, то тогда и Беларусь освободится от Лукашенко. И вот в ситуации такой я хотел уточнить, по твоим ощущениям, настроения у россиян какие сейчас? Это такие же, как были во времена прежних массовых выступлений, например, на Болотной, подобных выступлений меньших? Или это уже что-то уже такое серьезное, как в Беларуси, когда весь народ понимает, что все, дальше так нельзя? Как бы ты оценил? Но все-таки та точка входа, опять же, в протест, которая была в Беларуси в августе и которая сейчас есть, это немножко разные точки входа, на мой взгляд, естественно. И мне кажется, что все-таки в Беларуси за счет такого более плотного комьюнити, более плотного ощущения страны, себя в стране, протест был таким более в том моменте, в августовском, он был более мощным, чем сейчас в России. Это происходит, безусловно, потому, что достаточно долгое время россияне жили на хорошем экономическом уровне. И несмотря на кризисы 2008 года, несмотря на санкции за присоединение Крыма в 2014 году, несмотря на все эти процессы, в среднем все равно, если сравнивать с теми самыми пресловутыми 90-ми, которыми Владимир Путин пугает всех, конечно же, в среднем россияне жили лучше, но сейчас, вот, знаете, главное, на мой взгляд, это отсутствие чувства перспективы и какого-то смысла. То есть нам не предлагается ничего, как нам, россиянам, как народу, не предлагается ничего такого, за что мы могли бы как бы держаться и расти, развиваться, верить в будущее и так далее. Сейчас какое-то безвремени, вот поправки в Конституцию, напомню, были внесены в прошлом году, и совсем немного людей вышло протестовать именно потому, что существует гражданская апатия. Но вот сейчас, наверное, все-таки вот этот образ бессмысленного, абсолютно безумного богатства, который был продемонстрирован в фильме Алексея Навального про дворец, якобы принадлежащий Владимиру Путину в Геленджике, знаете, во многих пробудило, наверное, то уже заснувшее гражданское чувство. Ну и в целом кто-то говорит, что, например, факт отравления Алексея Навального властями — это более вопиющая история, чем история со дворцом, особенно учитывая, что про дворец, в принципе, слухи ходили с 2011 года. Но вот как-то сейчас формируется что-то новое, и мы видим новые лица среди протестующих, не только молодежь. Несмотря на то, что российское государственное телевидение пытается представить протесты исключительно как протест тиктокеров, молодежи. Есть ощущение, что формируется новое. Вот прямо сейчас на моих глазах, на подходе к Матроской тишине. Сейчас я камеру переключу. Полицейские выставляют снегоуборочную технику и перекрывают дорогу. Вот сейчас я остановлюсь. Вот оранжевая машина посреди. К сожалению, связь не дает работать. Вот молодежь. Ага. Вот сейчас попробуем пройти к Матросской тишине. Вот продолжая, собственно, разговор наш, наверное, отмечу, что субъектность вот этого нового российского протеста, она все формируется, и совершенно непонятно, к чему это приведет. Например, вчера у многих было ощущение, что не выйдет массово Москва, но сегодня мы своими глазами, я, мои коллеги, с программой «Вот так», которой работаем с 11 часов в Москве, мы своими глазами видим, что протест массовый и дерзкий. Вот так. Глеб, если к чему это приведет, пока сложно. Если можно, поверни еще камеру, посмотрим, какие у вас там снегоуборочные машины. И Сейчас пока, покажем. может быть, ты можешь рассказать, анализируя прошедшую неделю, о последствиях для задержанных, насколько жестокие, насколько суровые решения выносит суд.
Да, действительно, более 4000 человек были задержаны. Вот можете посмотреть на ту самую снегоуборочную машину. Видите, все, без движения полностью остановлено сотрудниками ГИБДД. Более 4000 человек было задержано в прошлые выходные за протесты в Москве. Чаще всего их штрафуют, если этот человек впервые был оштрафован по административному законодательству. Небольшие штрафы, 10 тысяч рублей, это примерно $150. Могут дать 20 тысяч рублей, соответственно, примерно около $300. И небольшие аресты, 3-3 суток, 7 суток. Если это касается координаторов штабов Навального, например, активистов, могут дать 10-15 суток. Вчера был задержан главред «Медиазоны», это одно из главных СМИ про репрессии в России, вы знаете. И Сергею Смирнову предъявили обвинение за ретвит шуточного поста не о себе. Призыва на выходить на митинг не было. Тем не менее, 20.2, будут его судить 3 февраля и могут присудить 300 тысяч рублей штрафа. Это 4000 долларов примерно. Или 30 суток ареста. Он молодой отец, Сергей Смирнов, вчера гулял вместе со своим 5-летним ребенком. Посмотрите, прямо сейчас, кажется, ОМОН погнал людей по дороге от Матросской тишины. Нет, ОМОНа не вижу, но люди почему-то бегут. Ну, это говорит о том, что, наверное, все-таки все на взводе, и любое движение со стороны полицейского в сторону мирного протестующего сразу же небольшим бегством оборачивается. Соответственно, существует еще у нас статья 19.3 «Неповиновение законным требованиям сотрудников полиции». Вот по этой статье вообще любого могут привлечь. Грубо говоря, сейчас полицейский мне скажет: не снимайте, я скажу: я журналист, у меня аккредитация, он меня может, собственно, доставить в отдел и по этой статье оштрафовать или арестовать. Вот. Так, мы видим прямо сейчас, что люди, которые шли в сторону Матросской тишины, развернулись, они перекрыли дорогу. Мы находимся около, вот смотрите, здания Матросской тишины. Так. И что происходит дальше? Так, люди пошли в обратную сторону. Полиция. Не вижу прям каких-то особо огромных толп силовиков, которые были замечены на Комсомольской площади. Видимо, протестующие дошли, посчитали, что очистка... Может быть, ты попробуешь поговорить с людьми и узнать, что там произошло? Сейчас попробуем. Здравствуйте, телеканал «Белсат», вы в прямом эфире. Пару слов буквально. Почему люди уходят сейчас отсюда? Потому там вот сзади тут люди. Полицейские? Да. Вот вы шли одними из первых, получается, пришли сюда. Долго удалось простоять здесь? Нет, мы пришли и пошли обратно. В целом не страшно выходить на такие протесты, учитывая количество задержанных вообще? Мы же ничего не нарушаем. Логично. Спасибо большое, спасибо. Итак, я сейчас попробую пройти за спины силовиков для того, чтобы посмотреть, как будут... Ага. Видите, жилет работает еще. Это не то, что у вас в Беларуси. Жилет работает. Подошел полицейский, угрожающе замахнулся на меня. Ну так, вот, смотрите, задержание в прямом эфире. Так. Ага. Да, знаешь, Глеб, у вас еще говорят, там не снимается, и там жилет работает. У нас по жилетам, жилеты перестали журналисты давно носить, потому что по журналистам у нас просто стреляют, в том числе боевым оружием. Жилеты стали такой живой мишенью в некотором роде, да, и образовалась охота даже на протестах на журналистов в жилетах. Вот смотрите, цепочки из ОМОНовцев и большое количество автобусов для задержанных. Здесь наверное, на 1000 человек автобусов пригнали. Но, в общем, каких-то массовых задержаний в Матросской тишине не наблюдается. Полицейские вот этими своими цепочками, сцепками людей отогнали от Матросской тишины. Ну, знаешь, Глеб, вот то, что наблюдаем, очень похоже на Беларусь в таком лайтовом варианте, конечно. Не зря, наверное, и говорили
поступало много информации о том, что и российские силовики участвовали в подавлении белорусских протестов. Вот, возможно, тренировались как раз. Поэтому общие элементы, конечно, наблюдаются. Спасибо тебе за разговор, за работу твою. И береги себя. Знаешь, в Беларуси мы говорим нашим коллегам: береги себя. Это очень важно. Надеюсь, у вас там до этого не дойдет, но в любом случае береги себя. Это был Глеб Беличенко, наш коллега з Москвы, з протестаў у России, якія адбываюцца там. Вось паспрабавалі зірнуць разам, як выглядае ситуация в России. Ну, а ці, уласна, самыя беларусы сочаць за ситуацией у России, что яны думаюць аб Алексеем Навальным, ці ведаюць увогуле пра яго, што думаюць пра ягонае атручанне, ці глядзелі фільм «Палац для Путина». Усё гэтае мы распыталі ў жыхароў Менску. Нормальный фильм, да. Ну, правду говорят, ну, как бы я верю в это. Каждому свое, что называется. Нет, ну, про Навального я знаю. И митинг сам я видела. То, что, ну, новости, последствия я смотрела. Но сам фильм про вот этот дворец нет. Я как-то хотела посмотреть, но как-то не было времени. Мне показался скучноватый фильм. Ну, перекличка, не знаю. Наверное, Навальный хочет сделать так же, как Беларусь. Видеоролик не смотрел, но Навального знаю, историю знаю. У каждого свой выбор, скажем так. Кто как хочет, так и решает. А это правда, вот тоже трудно узнать. Если у него там Песков, например, пресс-секретарь говорит, что нет у него ничего такого. Почему? Пускай Путин выступит, скажет, что у меня такого нет, сам лично. Навальный вообще класс чувак, мне нравится, честно говоря. Он выводит все на чистую воду из всех этих шайку-лейку. Молодец он. Думаю, хорошо сфабрикованное видео, вот и все. Но это мое личное мнение. Фильм я, честно, не смотрела. Я интересуюсь темой политики. Я не считаю, что в ближайшее время эти протесты будут задушены. Я думаю, они продолжатся. Я смотрел фильм Навального, он был интересный. Насчет перспектив в России сложно что-то сказать. Вы же видели, как ответил Путин на вопрос, который мы задали. Что тут уже говорить? Ну і спадарства, ціск на незалежныя меды, на гэтым тыдні ў шэраг рэдакцыяў прыйшлі сілавікі з піратрусамі, таксама яны ўзяліся за крамы, якія гандлююць нацыянальнай сімволікай. Сімвал-бай, вядома, што там затрымалі 4 працаўнікоў крамы, правялі піратрус, вынеслі тэхніку і ўвесь тавар. Увогуле пра сітуацыю, якая адбывалася на гэтым тыдні з медыямі, і з актывістамі, і з прадстаўнікамі тых, хто гандлюе нацыянальнай сімволікай, паразмаўляем з праваабаронцам Гары Паганяйлам, які ўжо цяпер з намі на тэлефоннай сувязі. Вітаем вас. Добрый день, дорогие товарищи, как говорят в некоторых местах. Ну, у некаторых гавораць. Спадар Гары, паслухайце, вось толькі перад вами размаўлялі мы з нашым калегам з Расіі, параўноўвалі там сітуацыю. І з нашай размовы так вынікала, што пакуль што, прынамсі, там больш такая лайтовая сітуацыя, не так усё жорстка. Але ведаем, што з цягам часу усялякая сітуацыя можа развівацца, што, дарэчы, паказвае і наша краіна. Вось калі браць хаця б апошні тыдзень, і вось гэтыя масавыя суды, дакладней судзілішчы, калі за самую дробязь, альбо папросту за адсутнасць нейкага ўвогуле парушэння даюць гады хіміі, гады зняволення. Ці можам гаварыць пра тое, што сітуацыя з рэпрэсіямі ў Беларусі, яна якраз вось развіваецца у горшы бок? Да, это наблюдается с 9 августа прошлого года. И каждый прожитый день, каждая неделя, каждый месяц прибавляют страданий народу, потому что режим избрал, хотя и неверную, но им кажется успешную тактику запугивания протестующих. И они полагают, что чем жестче будут проводиться и шире проводиться репрессии, тем быстрее они установят так называемый порядок, которого добиваются в стране. Поэтому это абсолютно в том русле, которое развивается и, видимо, будет развиваться в ближайшее время в Беларуси. И с этим следует считаться, но
находить новые инструменты, новые возможности для оказания сопротивления, потому что бьют по самым таким больным точкам, прежде всего по медиа, по крамам, которые представляют нашим покупателям белорусскую символику, белорусскую одежду, орнаменты и так далее. И вот все то, что связано с белорусской национальностью, с белорусской историей и в целом национальным таким осмыслением нашего бытия и кто мы и что мы в этом мире, именно по этим по существу очагам и наносится удар, чтобы выбить все белорусское, как из сознания, так и из быта, культуры и из других сфер нашей жизни. Літаральна учора у Віцебску адбыўся суд, які вось праваабаронцы кажуць, што можа ўвайсці ў гісторыю судовай сістэмы Беларусі. Так, там у будынку РУВД адначасова 13 чалавек судзілі ў спартовай зале, і гэтае паседжанне адбывалася ажно да 12-й начы. Што б мы маглі сказаць пра гэты працэс? Ці можна сказаць, што судовая сістэма ўжо не спраўляецца, калі судзяць вось так масава і нават не пераймаюцца тым, каб перавесці кудысьці з будынка РУСу затрыманых? Белорусские правозащитники давно уже оценили такого рода так называемые судебные процессы по существу сплошным беззаконием, конвейером, который даже не руководствуется процессуальными законами, а штампует эти присуды, причем делает это не в рамках и не в зданиях судов, а перешли уже в следственные изоляторы, в СИПы, в помещение милиции, с тем, чтобы на ходу, что называется, на колесах вершить так называемое правосудие. Многие из этих дел заведомо неправосудные, поэтому нельзя и ожидать, что обжалование такого рода судебных постановлений возымеет какое-то какое-то решение такое по закону, по справедливости. И этот конвейер, конечно, будет продолжаться, потому что мы наблюдаем и видим, что все больше и больше людей осознают, что с этой поганой властью, с оккупационной властью жить нельзя. Но и не сопротивляться тоже нельзя, поэтому большинство и демонстрирует там, где это может, там, где это хочет, и там, где это получается. А власти делают все, чтобы задушить эти протесты. И доходит до таких вот очень курьезных случаев. Я имею в виду не только осуждение, но и сами факты применения системы задержаний, обвинений в административных правонарушениях. Ну, гэтых кур'ёзных выпадкаў вельмі шмат, пачынаючы ад арышту снегавікоў да канфіскацыі кавалка пенапласта і гэтак далей. Між тым, паслухайце, вось вельмі два важныя працэсы, і вы згадалі, з аднаго боку гэта стаўка рэжыму Лукашэнкі на рэпрэсіі, на страх, і з іншага боку ўсё больш людзей не маюць ніякіх ілюзіяў адносна рэжыму Лукашэнкі і разумеюць, што гэтак жыць далей нельга. Ці можем мы говорить про тое, што вось гэты страх, ён не толькі бізун у руках уладаў, але таксама і пэўны фільтр, які адсеивае, скажем, больш таких мірных людзей і пакідае людзей, готовых больш радыкальна супраціўляцца. Ці не з'яўляецца у нас усё большая пагроза да радыкалізацыі сітуацыі ў Беларусі, а таксама да пэўнага расколу і сур'ёзна супрацьстаяння ў Беларусь. Нават калі не ў грамадстве, а грамадства з аднаго боку і з другога боку сілавікі і ўлады. И власть, и силовики объединились как раз в своем стремлении задушить протесты. Но
граждане Беларуси все в большем и большем количестве осознают, что они при нынешней власти, при нынешних порядках жить не хотят и не будут. Поэтому наоборот, чем больше будет репрессий, чем больше будут изощряться власти в своих задумках, придумках и вот таких одиозных случаях привлечения к ответственности, тем больше будет понимание у граждан того, что власть ведет себя преступно по отношению к населению. Сжиться с такой властью, смириться с такими порядками никто не хочет и не будет. И пока власть действует так, она только множит ряды сопротивляющихся. И нарастать наоборот будет вот это сопротивление. Да, оно может привести в ряде случаев к радикализации. Кто-то может действительно пойти на более решительные поступки. Но в целом наш народ мирный и демонстрирует мирные способы доказывания, что власть преступная, что так обращаться с народом нельзя, что это, по существу, геноцид нашего народа, и он просто вызывает даже не возмущение, а гнев и упрямство, я сказал бы, в какой-то степени, потому что люди становятся более изобретательными, более находчивыми, сплачиваются целые микрорайоны, договариваются о возможных акциях протеста, выходят на эти протесты и будут выходить. Потому что репрессии сами по себе это не метод решения тех проблем, которые возникли в Беларуси. Ну і, конечно ж, треба разумець, што нават калі з'явіцца штосьці радыкальнае, то адказнасць за гэта павінна несці, канешне ж, найперш улада Лукашэнкі, як рэжым злачына, які прывёў да гэтай радыкалізацыі, справакаваў за столькі месяцаў мірных беларусаў. Між тым у мяне пытанне, вось вы згадалі пра тое, што па сутнасці адбываецца геноцид у Беларусі. Мы ведаем адначасова, што дэмакратычныя сілы на чале з штабам Святланы Ціханаўскай ініцыявалі працэс прызнання шэрагу арганізацый, найперш гэта ГУБАЗік, АМАП, тэрарыстычнымі злачыннымі арганізацыямі. Ці можам мы таксама спадзявацца таго, што ў прынцыпе і сам рэжым Лукашэнкі, які ачольвае і ініцыюе ўсе гэтыя злачынствы супраць мірных беларусаў, ён таксама можа быць прызнаны злачынным, антыгуманным на міжнародным узроўні? Ну, это уже сегодня происходит. Я знаю, что Лукашенко среди западных стран, лидеров, не признан легитимным руководителем Беларуси, именно в связи с применением преступных методов управления обществом, людьми и государством в целом. И его преступления фиксируются, и он, и те, кто служит ему, в особенности из числа представителей правоохранительной системы, судей, конечно же, наряду с ним совершают те же самые страшные преступления. И они объективно оцениваются как геноцид собственного народа. Те непомерные штрафы, которые по сути присуждают гражданам, делают их, ставят их на грань материального бедствия, не только самих нарушителей, так называемых, но и их семьи прежде всего. То, что делают власти на заводах, на предприятиях, насилуют буквально психику каждого работника, заставляя подписывать какие-то никчемные бумаги идеологического характера, тоже травят по существу людей, понимая, что это будет продолжаться. Многие, да, даже если пока еще не вышли на улицы, то все равно осознают и понимают, что власти действуют беззаконно, власти действуют преступно, и этому нужно положить конец. И я думаю, что к весне, к лету
народ вполне созрет для более решительных действий, более массовых акций, и эта волна сметет этот позорный преступный режим. Намеснік міністра ўнутраных справаў Геннадзь Казакевіч на гэтым тыдні таксама каментаваў, што з 9 жніўня ў Беларусі зарэгістравана 1750 злачынстваў, звязаных з масавымі закалотамі, і 667 з іх гэта гвалт у дачыненні да міліцыянтаў. Праваабаронцы прысутнічаюць на такіх справах, дзе разглядаецца гвалт над міліцыянтамі. Вось што б вы маглі ў сувязі з гэтым сказаць пра такія справы? Все эти дела мы уже продолжаем оценивать как дела незаконно возбужденные. Милиция сама провоцирует граждан на ряд действий, которые можно связать с самообороной. И их преступление, в кавычках, является лишь самозащитой, а не действий против ошалевших, одуревших сотрудников милиции, которые они проявляют в ходе задержаний, в ходе разгонов мирных акций. И те суды, которые проходят над нашими гражданами с вынесением неправосудных приговоров, тоже будут таким же образом оценены как деяния преступные. Дякую вялікі. Мы размаўлялі з Гары Паганяйлам, праваабаронцам. Дзякуем яшчэ раз вам за гэты каментар. Таксама гаспадарства вось цікава, што ў інтэрнэце пачала працу платформа «Метадыст» пра негвалтоўныя спосабы супраціву. Сайт metodist.me альбо «ми» па-ангельску. І гэты сайт збірае самыя розныя формы пратэставання гвалтоўнай актыўнасці. Гэта эканамічныя санкцыі, інфармацыйная вайна, грамадзянскі нагляд, мітынгі, пісьмовыя звароты, страйкі, байкоты, узаемадапамога і іншае. metodist.me альбо «ми» па-ангельску. Ну і таксама ўжо зараз хацелі б далучыць да нашага эфіру жыхароў Менску, якіх мы, уласна, распыталі наконт праблемаў з правамі чалавека, наколькі людзі, рэспандэнты нашы іх заўважаюць, і ці могуць нейкія прыклады прывесці парушэння правоў чалавека ў Беларусі. Давайте паслухаем гэтае назіранне. Вероятно, можно отметить сразу нарушение прав свободы слова, потому что последние события показывают беспрецедентное давление на прессу. Вот. Право, наверное, на защиту, потому что отбираются, на юридическую защиту, потому что у многих адвокатов, которые выступают на стороне оппозиции, отбираются аккредитации. С правом на свободу слова, я думаю, опять же, очевидно, что у нас закрывают некоторые СМИ, негосударственные. Это, в принципе, нарушает право на свободу слова в этой стране. Но что еще? Право на волеизъявление. Ну, та же самая как бы ситуация. Многие люди не могут высказаться. Право на здоровье. У людей нет прав. Никаких. Любой нормальный белорус так или иначе выезжал, он видел, какого отношения к нему в любой европейской стране, он понимает прекрасно, что здесь он абсолютно бесправен. Одна из ключевых проблем у нас то, что отсутствует судебная система. Она сломана полностью. Ну, то есть мы не можем на нее полагаться больше. То есть что бы ты ни пытался сделать, ты никогда не можешь быть уверен, что у тебя это получится, потому что придут люди, которые это все не дадут тебе это сделать. Там, милиция какая-нибудь. Они нарушат все законы, и суд станет на их сторону. И все. И что бы ты ни пытался сделать, это будет работать по одной и той же схеме. К сожалению, нигде, ни в одной стране, ни в нашей маленькой Беларуси, ни в огромной России, ни вообще на всей планете никто никогда не будет защищать права каких-то бедных, несчастных, у которых нет денег. И везде все одинаково. Шмат людей з гэтым зараз сутыкаецца, прычым гэта розныя людзі, людзі розных сацыяльных кругоў гэтаксама. Прычым шмат інтэлігенцыі, шмат вельмі пісьменнікаў, людзей культуры, людзей навукі. І гэта просто на гэта нельга глядзець.
Спадарства, і вернемся да нашай журналісткі Марыі Арцыбашавай, якая сёння назірала за пратэстамі ў Менску. Яна была у мікрараёне Кунцаўшчына, у Лошацы, і праехалася па цэнтры гораду. Тое, што яна бачыла, цяпер распавядзе нам у эфіры. Вітаем, Марыя. Алло. Так, слухаю. Добрый день еще раз, уважаемая студия. З того, що назіралася мною сьогодні, гэта сапраўды силовики працягваюць шукаць до гэтай поры по горадзе, по районах пратэстоўцаў, тых, хто выйшаў сёння, не пабаяўся выйсці на марш. Больш затрыманняў на ўласныя вочы я не бачыла. З таго, што чую, людзі паўсюдна кажуць пра тое, што трэба працягваць пратэсты, і нават з тым расчараваннем, якое ёсць, іншых варыянтаў у нас няма, на жаль. І покуль нешта придумалі, так, трэба хаця б такім чынам праяўляць свой пратэст і выказвацца. Маша, сумны у цябе такі голас, і нават крыху трывожна слухаць цябе. Ці было штосьці за апошні час, што цябе неяк узнесло твоё сэрца, неяк пацешыла, парадавала? Так, ведаеце, калі чуеш нават ад правераных людзей тое, што цяпер уже нават не абурае тое, што адбываецца вакол, хутчэй яны расчараваныя ад таго, што нічога не мяняецца, і з кожным днём становіцца ўсё больш і больш гэтых лёсаў людзей скалечаных, так, ўсё больш і больш людзей затрыманых, і у тым ліку і крымінальна асуджаных ужо на дадзены момант. Гэта як вось цяпер адбываецца працэс над нашым Олегам Мазговым. Гэта чалавек таксама з нашага раёну. Гэта свой чалавек, які праходзіць па адной з крымінальных справаў, які таксама ўжо аб'яўлены палітычным зняволеным. Ну, ведаеце, яна не надае сілаў, і адзінае, што тое, пра што кажуць людзі, што у нас іншага выйсця няма. І гэта такое ўжо барацьба дзеля барацьбы, дзеля тых людзей, якія ўжо зараз пад далей уже няма куды, так, пад гэтай сістэмай. І, ну, вось, неяк так, расчараванне ў людзях ёсць, але у людзей няма іншых нейкіх метадаў барацьбы. І тое, што зараз гучыць, гэта, уласна, трэба ціснуць на эканоміку, на эканамічны стан у нашай краіне, таму што без эканомікі тая сістэма, якая існуе цяпер, яна не будзе мець, скажем, такого ўплыву, так, і, ну, натуральна, і маршамі трэба ці, трэба паказваць, трэба праяўляць сябе і выказвацца такім чынам. Хаця тое, што вось я зараз назіраю на вокнах, калі яшчэ там нейкі месяц-два назад вокны былі аздабленне, так, на вокнах было вось гэта і бел-чырвоны, там нейкія малюнкі, так, колеры, то цяпер у вокнах гэтага не бачна, і, ведаеце, людзі размаўляюць пра тое, што гэта неяк надавала сілы, калі збірацца на маршы, калі ты бачыш, што навокал і гэтыя дамы аздобленыя, вокны, што паўсюль усе свае, то цяпер гэтага няма, і гэта таксама такое невялічкае расчараванне. Маша, дзякую табе вялікі за размову, і сілаў табе, і моцы духу. Я цябе толькі магу дадаць вось у працяг твайго адказу на маё пытанне, што нягледзячы на тое, што сапраўды рэпрэсіі зараз узмацніліся і вонкава не так бачна нашага супраціву, але разам з гэтым за гэты час адным з найбольшых здабыткаў сталася тое, што мы ўрэшце пазналі адзін аднога і заўважылі адзін аднога у тым, што нас насамрэч шмат і нас насамрэч большасць. А гэта дае надзею на тое, што ўсё-такі мы пераможам і адбудзецца гэта
не вельмі працяглай перспектыве. Дзякуй вялікі. Маша Арцыбашева была з намі на тэлефоннай сувязі з Менску. Ну і цягам дня сёння ў Менску і ў іншых гарадах Беларусі адбываліся лакальныя акцыі. Вядома таксама пра затрыманне на вуліцы Асаналіева і на вуліцы Інтэрнацыянальнай у Менску. Адбыліся таксама і акцыі салідарнасці з палітвязнямі, менавіта з Віктарам Барушкам, з шэрагам іншых палітвязняў у нашай краіне. Ну, я яшчэ таксама цягам дня сачыў за стрімчатам у нашай трансляцыі на Ютубе. Вось хацеў бы адрэагаваць на адзін з каментароў. Твіці-твіці, піша Барадач. Это, напэўна, пра мяне гаворка. Польшу пакажы, как там кабеты. Ну, што я магу на гэта адказаць? Па-першае, Google вам у дапамогу. Па-другое, спытайце ў свайго Лукашэнкі, як там кабеты ў Польшы. Гэта ж ваш Лукашенко забараніў беларусам выязджаць з Беларусі, нібыта дзеля абароны краіны ад ковіду, што абсалютна нелагічна. У яго спытайце, як там кабеты ў Польшы. Ну, а Белсат працуе для Беларусі і для беларусаў. Ну, і акрамя гэтага мы все-таки незалежны тэлеканал, а таму ніхто не будзе ўказваць нам, што нам і як паказваць. Ну, яшчэ адзін момант, таксама адрэагую на стрім-чат. Была там такая хваля, што вось ябацькі з'явіліся, увага, асцярожна, тут вось папрыходзілі. Спадарства, нічога страшна, хай прыходзяць, хай бачаць нават праз свае скрыўленыя акуляры тое, што ёсць іншая рэчаіснасць. У сваю чаргу я вельмі чакаю, калі БТ зладзіць жывы стрым на Ютубе з адкрытым чатам. Ну і там, канешне ж, мы з вами таксама сустрэнемся. Ну, на гэтым наше выданне падыходзіць да канца. Наперадзе вас чакае яшчэ падсумаванне дня ўвечара, 21-й. У студыі будзе сёння Аліна Коўшак, не прапусціце. У студыі для вас працавалі мы, я, Валер Руселік і Юлія Лабанова. І напрыканцы ведаю, што нашыя калегі падрыхтавалі вось парады ад праваабаронцы Паўла Сапелкі. Выбачаюся, з праваабаронцам Сергеем Устінавым ёсць яшчэ размова пра то, як паводзіць сябе, калі вас выклікаюць на допыт альбо на размову людзі, з якімі зусім не хочацца размаўляць. Калі ласка, вашай увазе. Ну, а у нас на сёння ўсё. Дзякуй вам за ўвагу. Вітаю, шановное спадарства. Сёння мы размаўляем з праваабаронцам Сергеем Устінавым пра тое, як сябе паводзіць на допытах ды размовах. Сергей, добрый дзень. Падкажыце, калі ласка, у чым увогуле розніца паміж допытам і размовай? Да, беседа не предусмотрена ни одной нормой закона. Допрос же регулирует уголовно-процессуальный кодекс. И логично, когда вам звонят и вызывают на беседу там, или какое-то действие, требовать прислать повестку. Адносна парадаў часта юрысты кажуць пра 27 артыкул Канституцыі, пра тое, што ёсць права не сведчыць супраць сябе. Аднак часта, калі чалавек асабліва ў статусе сведкі, следчыя кажуць пра тое, што вы не маеце права адмовіцца ад дачы паказанняў. Як абыходзіць гэтую сітуацыю? Ну, смотрите, что такое допрос? Допрос – это своего рода психологическая игра следователя с допрашиваемым, в данном случае свидетелем. И свидетель решает, какие ему показания давать. Если он считает, что показания будут навредят ему, свидетелю, то есть членам его семьи и близким родственникам, то он вправе отказываться отвечать на вопросы и давать какие-либо показания. Но опять же, обязательно указать в протоколе, что на основании статьи 27 Конституции. Можно отказаться свидетельствовать даже против своего друга, но потому что следователь не знает, что вы должны сказать. Еще ни одного уголовного дела не возбуждено, когда человек отказался от дачи показаний на основании статьи 27 Конституции. І адносна, можа быць, ёсць нейкія такія парады, лайфхакі адносна самой размовы, як супакоіцца, як не нагаварыць таго, што можа нашкодзіць. Ну, в первую очередь нужно понимать, да, что у нас в стране право перестало существовать. И дела, мы говорим о политических делах, да, политически мотивированных.
И любой человек, который вызывается в качестве свидетеля, там, или он подозреваемый и обвиняемый по политическому делу, должен понимать, что к нему не будет нормального, скажем так, отношения. То есть на него будет оказываться психологическое давление. Поэтому подозреваемым, обвиняемым лучше всего вообще отказаться от дачи показаний, они не несут никакой уголовной ответственности. Но а свидетелю пользоваться системой самозащиты советского диссидента Владимира Альбрехта, которая называется ПЛОТ. ПЛОТ – это аббревиатура по первым буквам «протокол», личное отношение к делу и допустимость. Вам нужно понимать, что любой вопрос следователя и любой ваш ответ должен быть записан в протоколе, по возможности дословно. Поэтому как только следователь задал вопрос, сразу же нужно спокойно сказать следователю: запишите, пожалуйста, ваш вопрос в протокол, и я тут же на него отвечу. Если, например, вопрос наводящий, который запрещен законодательством, то на такой вопрос нужно отвечать сразу же. Это наводящий вопрос, я отказываюсь на него отвечать. Соответственно, не будет никаких угроз во время допроса, потому что следователь не будет записывать угрозу как вопрос. Далее сито личное, и тут нас, как я уже говорил, защищает статья 27 Конституции, да, то есть человек не вправе свидетельствовать против самого себя, члена своей семьи, близких родственников. Третье сито – это сито отношения к делу. Это вопросы, которые не имеющие отношения к делу, на которые не обязательно отвечать. Уголовно-процессуальный кодекс говорит о том, что если допрашиваемый говорит не об вещах, относящихся к делу, то должно ему быть на это указано. Поэтому тут сам Уголовно-процессуальный кодекс нас подвигает к тому, чтобы мы говорили о вопросах, относящихся к делу. Поэтому если задается вопрос, не относящийся к делу, нужно на него так и отвечать. Я считаю, этот вопрос не имеет отношения к делу. Если следователь будет парировать и говорить, он имеет к другому уголовному делу отношение, которое я расследую, нужно говорить, давайте тогда другой протокол, и, соответственно, по этому другому протоколу я буду давать показания. И четвертое сито Д – допустимость. Допустимо ли с точки зрения морали отвечать на какой-либо вопрос? Для меня недопустимо говорить о личной жизни там кого-то, друзей, знакомых, соратников. Поэтому тут уже, если недопустимо отвечать на какой-то вопрос, ищем в предыдущих ситах, в каком он может задержаться. Или протокол, или личное, или отношение к делу. Хотелось бы добавить, да, то есть 3 единое правило, которое проверено временем, скажем так, да, не верь, не бойся, не проси. В политическом деле никогда не верьте следователю, ничего не бойтесь, потому что в политическом деле следователь не будет вас избивать, никогда ничего не просите у следователя, потому что если он даже делает это от души, то вы психологически становитесь зависимым от него, и он уже может сказать, я же тебе помогал, почему же ты не хочешь давать показания? И я тут обычно добавляю еще 2 правила. Не лги, потому что ложь уголовно наказуема в отношении свидетеля, и много не говори. Чем больше начинаешь говорить, тем больше у следователя возникает вопросов, как снежный ком. Четко, конкретно и по делу. Дякую вялікі. Вось такія парады даў нам праваабаронца Сергей Устінаў пра тое, як паводзіць сябе на допытах. Наста Каханович, Белсат.